Вітаю. Вітаю, зараз починаємо. Треба поглядіти ще, як по голосності гульні, мені подається, перебиваю криху. Подається трошки заголосно, давайте її притишимо. Десь може так. Як мені подається, мені подається, це той випадок, коли у меню я наголосне, а потім нормально. Потім може прийдеться подимати назад. Вітаю, Вячеславович, вітаночки, вітаю всіх. Ми сьогодні гуляємо, ми далі протягуємо наш марафон по вашому голосуванню, по сутності, по тому, що обираете ви. Сьогодні у нас Last Train Home. Коли ви не знайомі, ми вже гуляли у Last Train Home один раз. Мені сказали, ну, яна незвичайна, не зовсім звичайна гульня. Яна розказує історію чехословацкага легіону, які спрабуе дабрацца дадому. Вось. І калі пачаў сыпацца фронт, яны, ну, па сутнасці, былі на баку расійскай імперіі і збіраліся, ну, як бы іх мэта была па сутнасці, ну яны просто як былі адпраўлены сюды ваяваць. А калі пачалася рэвалюцыя і увогуле фронт пачаў падаць, вось, то яны шукалі спосаб, як вярнуцца дадому, таму што па сутнасці вайна для іх скончана. Ім проста патрэбна прыехаць дадому. Вось, толькі ёсць праблемка. На захад ехаць, гэта ехаць скрозь фронт, і фронт, скрозь які прабіцца зараз, яны, у прынцыпе, плюс-мінус ворагі для абодвух бакоў. Вось, альбо ехаць на ўсход і сесці на карабель і адправіцца такім чынам дадому. І яны абіраюць другое, то бок праехаць скрозь усю Расію, расійскую імперію, каб даехаць дадому. Вось, але пры гэтым і сама Расія ўжо разваліваецца, адбываецца рэвалюцыя, і ў выніку яны таксама з'яўляюцца ворагамі як белых, так і чырвоных. Яны не зусім сябры. Вось, таму што яны абодва бакі ждалі бы, каб гэтыя наёмнікі, ну, не наёмнікі, а па сутнасці легіянеры, я не ведаю, як это тлумачыць, калі адна краіна адпраўляе гэта самае, як бы, частку арміі для таго, каб ваяваць на баку нейкай іншай краіны. Вось, легіянеры яны, па-моему, называюцца. Вось, і ў выніку яны адпраўляюцца якраз такі, яны не жадаюць змагацца, яны спрабуюць захаваць нейтралітэт, таму што гэта будзе праблемай для маладой краіны, Чехаславакіі. Вось, гэта недавно заснавана, і асноўны іх план гэта даехаць дадому. Але геймплейна, я вам ўсё гэта распавёў, геймплейна гэта трошкі зусім іншае. Гэта сумесь Фростпанка і Камандас. Я шукаў назву гульні. Камандас, есть такая серія, калі не знаёмыя, ёсць розныя гульні, якія спрабуюць паўтарыць. Блин, боже, на якая на голосную меню. Вось, я думаю, што потым будзе цішэй значна. Дык вось, гэта самае. Камандас, калі вы не памятаеце, гэта, па сутнасці, такі, як это, стратэгічная гульня, то бок, па сутнасці, стратэгічная ваенны сімулятар, кіруючы невялічкім атрадам. Мы, па сутнасці, маем місіі, база місіямі, мы займаемся Фростпанкам, спрабуем абарудаваць наш цягнік і спрабуем зрабіць так, каб нашы жыхары, ну, як бы, нашы атрады, як бы, не галадалі і мелі дастаткова прыпасаў, таму што калі баявыя сутычкі, то нам патрэбна, мы гэтыя ўсе набоі, яны трацяцца. То бок, канешне, штосьці ідзе, ну, штосьці прыходзіцца разменьваць тут бясконца. Вось, а мы крыху прайшлі па сюжэце, мы прайшлі першы акт. Па сутнасці, мы зараз у стане, вось мы адправіліся з Масквы, па-мойму, мы даехалі да Масквы і потым над Масквы адпраўляемся, калі я не пераблытаў гарады. І мы зараз, па сутнасці, выехалі такі з яе і адпраўляемся далей на ўсход. План быў прыехаць у Маскву, дамовіцца і дазволіць прамы праход скрозь усю краіну, але у выніку атрымалася зусім не так. Нам, па сутнасці, здрадзілі, ну, ніякай дамовы не адбылося, частку каманду забілі, і ў выніку мы без нашага камандавання, мы чалавек, які прыняў камандаванне зараз, замест таго, хто быў. Вось, я, на жаль, імёны не памятаю. Ну вось, так, зараз. Гуня на паўзе? Спадзяюся, на паўзе. Мы, наш цягнік, вось он тут, Каломна, і мы адпраўляемся далей. Так, вось гэта вось Масква атруліваецца.
Мы адпраўляемся далей, я магу неяк, я памятаю, што быў фільтр. Адзіная праблема зараз прыгадаць, як ва ўсё гэта гуляць. Вось гэта самае складанае. Вось гэта бы прыгадаць. Вось падарожжа, вось яна. Мы адпраўляемся ад Масквы да Пензы, і каля Пензы мы вырашым, што мы робім, таму што у нас па сутнасці будзе там разгалініванне, бліжэйшае разгалініванне вось тут. І мы альбо праедзем праз Екатеринбург, альбо праз Уфу, там Челябінск. То бок вось яны два нашыя шляхі. Ну, пакуль не ведаю, пакуль што мы будзем рабіць невядома. Вось гэта не тое, каб мы прям шмат прайшлі. Давай спачатку. Не. На жаль, адзінае, што зараз мы ў крытычным стане. У нас не хапае ежы. У нас, ну, салдатам нармальна няма дзе спаць. У нас наш цягнік, зараз меню цягніка, толькі прыгадаць як тыркаць. Так, мы не адпраўляемся. Дзесьці, ось, пагляд цягніка. Не, гэта не тое. Дзесьці было прям будаўніцтва цягніка, як яно выглядае. Train view, вось он. Вось он наш цягнік. І па сутнасці у нас літаральна кожны вагон гэта асобны вагон, і мы час ад часу будзем рабіць прыпынкі, каб рамантаваць яго, каб прыводзіць яго ў добры стан, каб яго пашыраць і каб нашым, ну, салдатам было дзе пажыць, то як бы нармальна. Вось, таму што умовы такія сабе. Ось, зараз, ну, дарэчы, мы пару цягнікоў палепшылі. Ось. І вафельку да гарбаты не даюць. Ды насамрэч з прыпасамі я не памятаю, што па тэмпу, але ў нас, ну, ежы крыху ёсць. Па-мойму, гэта паказчык, вось, ежы нам хопіць на колькі? Вось у нас поўных рацыёнаў. На поўных рацыёнах 36 паловай у дзень. Нам на 2 дні. Нам літаральна 1,5 дні ежы нашаму атраду. Разумееце, так, абмежаванасць нашых рэсурсаў. Плюс нам патрэбна сачыць за колькасцю вугля, таму што вугаль так-то будзе з'ядацца проста люта. Нам тая патрэбна ехаць. Яго 90, зараз я не магу сказаць, колькі ён карыстаецца. Наперадзе, вось гэтая, ну, ёсць гэтая вёска, ну, Каломна сама. Але мы можам адпраўляць як бы разведатрады, таму падобна вельмі на Frostpunk. Мы можем отправить отряды куда-нибудь в некие розные города напереди и разбираться, что там. Так. Мы можем, конечно, отправить некий отряд назад у Малино. Гэта Малино, гэта обмен. Гэта вёска. Не подойдзе. И снова же вёска на обмен. Гэтая вёска, гэта знішчаная. Давайте отправим отряд. У нас стомленные люди, так. У нас стомленные солдаты. Блин. А я вось не упэўнены, нам ідзе атрады фармаваць. Вось оно. Атрады, мораль, стаміна. У нас стомленыя людзі. Калі у нас будзе... не, вось другі атрад плюс-мінус прыйшоў у сябе. Давайте другі атрад адправім маленькі. У нас просто нават няма... Ну, па сутнасці, гэта баявы атрад, гэта першы. Вось. Гэта хто у нас? Хаускіпер. Дадатковыя рэсурсы з закінутых паселішчаў. Гэта... і ў гэтым атрадзе ёсць тыя, хто могуць дапамагчы. Добра, давайте ў другі атрад адправім. Церці ўсё праспіць. Ну, як мінімум, я ёй напісаў, яна бачыла. Яна ведае, што сёння будзе яе гульня. Таму, па ідэі, не павінна. Ну, залежыць ад яе. Але зноў жа, у яе там такі расклад, што... шалёны просто. Давайте ў гародну адправім атрад. Там, магчыма, будзе ежа. Ну, астатняе не вельмі важна. Галоўнае, што ежа будзе. Абіраем другі атрад. І у іх агульная стаміна павышэй будзе. І тут варыянт. Альбо мы чакаем у Каломне, пакуль мы на станцыі. Альбо не. Альбо мы едзем адразу. Просто пакуль мы тут. Тут там бойка нейкая. У Пензе бойка. Боже. Нам патрэбна будзе падрыхтавацца хутчэй за ўсё. Вітаю, Тэнчык, вітанчыкі. Нам патрэбна будзе падрыхтавацца пад бойку. І у нас не хапае ежы. Гэта асноўныя дзве рэчы, якія у нас недахоп. Пры магчымасці... так, асцярожнасць у першую чаргу дасягнуць Пензы. Ну, добра. Закінутая вёска яшчэ і кімоўка.
Палоўская і возера. Блін, ну добра. Я думаю, блін, можа быць, проста дзень цэлы чакаць, не рухацца, гэта прям праблема. Але на станцыі ёсць гэта самае. Ось, можна цягнік? Ага. Добра, не нармальна. Можна тут паспрабаваць што-небудзь нагандляваць. Можа быць, і ежы сабе набраць. У іх ресурсаў няма. Калі ў іх была ежа, то мы набылі ўсю ежу, якая ў іх была. Ці хапаю мне набояў і вінтовак. З набоямі даволі цяжка, насамрэч. Ага, гэта 110 хэндган, гэта пісталеты. Не, у нас нармальна па набоях. Гэтага павінна хапіць часова хаця бы. Ну вось. Ладно, тады я не ўпэўнены. Трэба варушыцца наперад. Давайте павольна адправімся. Я магу кантраляваць, я ж магу неяк кантраляваць хуткасць карабля, так? І трэба яшчэ назначаць, дакладна, пачакайце, тут яшчэ была штука з назначэннем людзей на караблі. Ой, на караблі, божак, на гэтым самым, на цягніку. І зноў кнопку знайсці, вось оно. Там было назначэнне. Назначэнне немагчыма, таму што гэта у нас просто гэты цягнік, ён як бы не падыходзіць. Так. І вось яны паляпшэнні. Можна, дарэчы, нам жа ж... дакладна, набліжаецца же зіма. Нам патрэбна падрыхтаваць цягнік да зімы. Мы можам стаць... Блін. Вось, уцяпленне зрабіць, трываласць, часі палепшаная. Проста калі мы будзе перастрэлка каля карабля, можа быць, яшчэ бураню ім патрэбна нейкую зрабіць. Нам трэба ялінка. У нас, дарэчы, ёсць як бы дрэва, але яно выкарыстоўваецца, так, яно для крафта і даследаванняў. Можна, пры неабходнасці можна разабраць на паліва. Так, базавыя актыўнасці. І вось нашы адправіліся частка. Блін, мне сумневы. Проста было б няблага палепшыць вось камфорт жыхароў. Што гэта паляпшэнне патрабуе? Тканіны 150. У нас толькі няма, нават і блізка. У нас толькі 10. Гэта патрабуе таксама тканіны. У нас тканіны прям не блізка. І праблема ў тым, што калі мы паставім нейкае абагрэў, то гэты абагрэў ён будзе патрабаваць, ён будзе карыстацца, палівам, якое ідзе на карабель, божак, кажу, на карабель, на гэта самае, на ўвесь цягнік, і паліва не хапае. Хаця з іншага боку, раней ці пазней прыйдзецца. Што ў нас тут ёсць? Сховішча. Маус-кетчер. Менш верагоднасць таго, што будзе пацукі з'явіцца. Нам патрэбна такое паставіць. І чым раней, тым лепей. Таму што мы ж не жадаем, каб у нас прыпасы пацукі паелі. Можна потым яшчэ зборшчык пацукоў зрабіць. Давайте так. Нам патрэбна. Нам патрэбна гэта. Давайте. Я ж не жадаю, каб мы прям без ежы засталіся. Мы тады робім прыпынак 1,5 гадзіны ўсяго. Недоўга. Гэта мы ўсё роўно нічога не паставім. Можна паставіць яшчэ 3 гадзіны будзе ставіцца уцяпленне. Гэта самае, як яна, карацей, як яна, грэлка. Так. Што-небудзь хуткае. Менш верагодна, што яна паламаецца. Так, часі. Што-небудзь хутенькае, што не патрабуе шмат ресурсаў. Метал, конечно, з'едаецца таксама хутка. Я не думаю, што металла я шмат буду знаходзіць. Яго даволі мала. Можа, вось галоўную частку. Палепшаны бойлер. Вось, хуткасць якой паліва знішчаецца. Блін, мне патрэбна будзе металла, яшчэ 15 металла, і мы палепшым проста першы цягнік. Сам цягнік, як бы. Таму што нам не хапае, не будзе хапаць паліва, яго трэба эканоміць. І самае простае гэта палепшыць яго.
Асцярожнасць, менш верагоднасць, што нешта адбудзецца з тымі, хто кіруе. Інвентар цягніка. Ну гэта значыць, колькі паліва я магу захоўваць. Я шчыра скажу, што колькасць цягніка, што пажырае цягнік, гэта тыпу пакуль што праблема толькі ў колькасці. Мы не запасуем столькі ўгля, каб гэта было праблемай. Так, добра. Давайте, так, ідзе апрацоўка, чакаем. Мы адправілі атрад наперад. Бачыце, вось ён адправіўся, усё, я зняў з паўзы. Адпраўляецца праз мост атрад. І падарожжа, я магу прадбачыць падарожжа. Мне спатрэбіцца амаль усё маё паліва, каб даехаць да наступнай кропкі. Большая частка яго. Так, больш за палову. І гэта разлічвае хуткасць. Зразумеў. Тады нам, у прынцыпе, ну, як бы палова нашага. Калі мы да Рязані даедзем, то у нас уже палова сыдзе. Пакуль ідзе ремонт, апгрейд карабля. Боже, чаму карабель? Цягнік, усё. Пакуль ідзе апгрейд цягніка, то мы паспеем глядзець гэтую вёску. Так, што адбылося? Вось яны прыбылі туды. Даследаваць можна. Ось, і мы гадзіна яшчэ там спатрэбіцца. Пакуль ім гэтая гадзіна спатрэбіцца, у нас уже будзе гатовы цягнік. Я думаю, я пачну тады, ну, ехаць наперад. Не будзем затрымлівацца. Так, частка людзей ўжо адпачыла. Добра, дарэчы, даволі хутка адпачываюць, мне падаецца, не? Атрад. Яны умоўна адпачлі. У іх проста заявілася палова стаміны. Так я магу іх адправіць, але гэта будзе, яны дакладна будуць аніякія. Мне бы лепей, калі б у іх было там 70-80% стаміны. Ну, ось, вітаю, Фэй, пытанчыкі. Так, яны скончылі збіраць, так. Ага. Што ў іх там адбылося? Барталамей Квапілак. Дакладываю, майор. Мы прайшлі скрозь усю вёску. Яна была пустая, як выглядала здалёку. Але людзі ўсё яшчэ пакінулі там рэчы, якія мы маглі бы скарыстаць. Вось што мы знайшлі. Там была кавальня, ну, кузня і шмат добрага металу, якім мы можам скарыстаць. Я думаю, што яго проста было, ён быў занадта цяжкі, каб яны маглі яго сабраць з сабою. Добра, гэтага якраз мне хопіць крыху паліва і мне хопіць крыху метала гэтага, каб праапгрэйдзіць, зрабіць, ну, нейкае паляпшэнне яшчэ. Так што, файна. Я магу іх яшчэ адправіць куды-небудзь наперад. Проста я магу, конечно, адправіць іх на абмен, але грошаў у мяне абмежаваная колькасць. Так. Давайте сюды. І другі атрад. Пакуль вы яшчэ поўныя сіл. Вось. Другі атрад, пакуль вы можаце, адпраўляйцеся туды. Можа быць, вы што-небудзь нагандлюеце. Я пакуль працягну паляпшэнне так самага нашага. Пачакайце, метал мне адразу залічыла. А калі так, цікава, што яно проста не патрэбна атрадам вяртацца да цягніка, каб я мог яго пачаць паляпшаць. Я просто магу тады заняцца лакаматывам адразу. Паляпшэнне лакаматыва, палепшаны бойлер. 3 гадзіны яшчэ. Я думаю, калі яны знайдуць там ежу, то я магу сабе дазволіць яшчэ. У іншым выпадку я просто не даеду. Мне патрэбна ежа. Я вельмі спадзяюся, што яны знайдуць там ежу. Паляпшаем наш, даем яшчэ 3 гадзіны ім. Так. Мы яшчэ застанемся на 3 гадзіны, але такім чынам будзем менш паліва выкарыстоўвацца. Такім чынам, там да халеры пры гэтым падае на 20% выкарыстання паліва. Гэта вельмі павышае маю дыстанцыю, як я магу падарожнічаць. Вось, горад Зарайск. Ці можа вера быць нейтральнай? Ваш атрад наблізіўся да царквы на пагорку.
светлыя блакітныя сцены свежа пафарбаваныя, і яны перамешаныя з белымі дэкаратыўнымі элементамі і гэтымі самымі залатымі цудоўнымі залатымі купаламі. Трэба прызнацца, яны сапраўды будуюць прыгожыя царквы. Калі б яны яшчэ маглі прыслухоўвацца да кіраўніцтва, якое бы не хацела бы кагосьці забіваць. Ну, звычайныя людзі так і робяць. Так. Барталамей. У нас цікавая яшчэ штука, у нас сітуацыі разыгрываюцца, але у персонажаў ёсць розныя трэйты, яны ў выніку уступаюць у размову і могуць што-небудзь дадаць, таму што ў іх ёсць, ну, вось у нас ёсць рэлігійны Барталамей Кувапілак. Яны атрады проста апынуліся адначасова. Ты жа ведаеш, што тут ёсць розніца ў рэлігійных вучэннях паміж забойствам увогуле і забойствам на вайне, так? І якая розніца? Ёсць права абараняць сябе, але дэталі залежаць ад таго, якой рэлігіі, ну, якой рэлігіі ідзе гаворка. То бок ты кажаш, што можна забіваць, калі ты абараняеш сябе. Тады мы, вяртаючыся дадому, гэта самаабарона, і гэтыя тыя людзі, якія нападаюць на нас, яны ладзяць грэх. Я ў гэта веру. Ну, я так думаю. Тыя, хто нас атакуюць, гэта грэшнікі? Так, іх кроў... Іх кроў гэта... Ну, яны самі атрымаюць сваю ж кроў на сваіх руках. Так, Каміль пасмяяўся з Паўла, сарказм Паўла, але ў гэтым смехе не было ніякага задавальнення. Вельмі не трывалая ваша сітуацыя, яе не так-то проста абмеркаваць. Барталамей пайшоў... А Барталамей працягваў расказваць пра Тору і секцыі аб забойствах. Іншыя асцярожна слухалі, але ніхто не хацеў патлумачыць, пайсці глыбей у гэтую тэму. Віталій Алексеевич, наведаць царкву. Ваши салдаты пагрукалі ў дзверы царквы. Святар адчыніў дзверы, выйшаў і сустрэў вашых салдат. Ён быў стары, але яго вочы паказвалі, што яго розум, яго ўсё яшчэ востры розум. У яго была добрая усмешка. Я отец Гребов. Вы шукаете притулку у нашей церкви? Нет, не отец. Мы на подорожжу додому. Мы Чехословакия. Так, вы легіон. Вітаю. Вы і ваше часове кіраўніцтва мае павагу у пераследаванні свайго нейтралітэту. Няўжо ваша царква не на баку цара і белай арміі? О, не. Гэта тое, што бальшавікі жадаюць, каб вы верылі ў гэта. Мы пераследуем шмат рэфармацый і мы спрабуем аднавіць патрыархат. Ну, патрыархат у сэнсе... Ну, царкоўны патрыархат. Патрыарха, карацей. Ці не станеце вы такім чынам яшчэ большым ворагам для чырвонай арміі? Магчыма. Але я не бачу ніякага шляху, каб нас усіх аб'яднаць з усіх бакоў канфлікту. Штосьці большае, чым чалавек, павінна аб'яднаць нас усіх, і гэта не можа быць ідэалогія. Я спадзяюся, у вас ёсць зброя, схаваная ў царкве для вашай жа бяспекі. У нас ёсць шмат кніг, але зброя. Я яе не вельмі люблю, але я разумею, што яна можа быць неабходная. Вы адпраўляецеся ў Владивосток, так? Так, отец. Вам придется... Перед вами лежит далекий шлях. Я молюсь за ваше беспечное вертание. Пройдите со мной. Отец Гребов завітаў ваших солдат на трапезу і молитву. Барталамей настойваў на тым, каб пайсці, і увесь атрад пагадзіўся.
Перад тым, як ваш атрад пакінуў царкву, отец Глебаў прапанаваў вам частку прыпасаў царквы. Ён сказаў, што гэта падарунак ад праваслаўнай царквы чэхаславацкаму рэгіёну. Меню перакладзена, цудоўна. Мне шкада, што ты не атрымліваецца проста прымяніць пераклад з проста Крайзіса на ремастер. Таму што, гэта як падвойная праца, якую хацелася б не рабіць, канешне. Ён прапануе ежу, мараль трошки паднялася, нармальна так паднялася насамрэч. Асабліва у рэлігійнага нашага хлопца Барталамея. Давайте возьмем ежу, таму што у нас проста прыпасы улятаюць. Туторыялы застаюцца. Так гэта ўсё? Это ж па сутнасці амаль усё і зроблена. Отец Глебов памахаў рукою вашым салдатам, і нават скептычнае Камілля было адчуванне, што на пэўны момант, як звычайны чалавек сустракае свайго добрага суседа. Было прыемна, але дзіўна, не падыходзячы да месца. Мабыць, у наступным тыдні скончу перакладаць. Цудоўна, цудоўная навіна. Давайте, мы можам гэты атрад? Не, ён... Можна, конечно, адправіць іх у Якімаўку, пакуль мы самі адпраўляемся, самі едзем. Просто ім прыйдзецца прям далёкі шлях. А я яшчэ не скончыў... Я не скончыў свае паляпшэнні, так? А чаму так доўга? Мне патрэбна, можа, людзей назначыць было? Я дурны. Я ўвесь гэты час чакаў? Вось. Назначыць працаўнікоў. Давайте назначыць. Хаця бы хтосьці. Мне патрэбны людзі. Я ўвесь гэты час нічога не рабіў. Я думаў, што я ўжо раблю паляпшэнне. Ці можа мой другі атрад прайсці да Якімаўкі? У іх яшчэ хапае энергіі. Давайте у Якімаўку. Атрад 5 энергіі. Давайте другі атрад. Вы сюды адпраўляйцеся. Ежы крыху ёсць. Я толькі спадзяюся, што з атрадам нічога не здарыцца, калі яны туды адправяцца. Блін, я такі косяк зрабіў. Вось яны, вось зараз я бачу, што пайшоў прагрэс. Але думаю, даць на рэдактуру. Ну, у сэнсе, каб хтосьці іншы паглядзеў, альбо у цябе ёсць, хто можа паглядзець. Так, пасткі для пацукоў зараз жа зробяць. Ёсць. І сюды назначым ремонт і апгрейды. Ці ёсць у мяне не занятыя? Няма нікога не занятога. А чаму? Таму што вось гэта лічыцца... Зразумеў. Это ўсе людзі лічацца тут. Блін. Ведаеце, што вось так адправім іх. Вось. Няхай яны займаюцца паляпшэннем цягніка, і мы адпраўляемся адразу. Таму што гэты атрад, пакуль ён перайдзе раку і дайдзе да Якімаўкі, мне ўжо патрэбна быць у Рязані. Ну, а хто у нас рэдактурай займаецца? Ну, у Крайзісе, дакладна не я. Нічога не ведаю. І вітаю, Бурбай. Мне падаецца, не вітаўся яшчэ. Цягнік амаль гатовы. Ёсць, адпраўляемся. Зараз, адзінае, што я адразу гэтых усіх людзей здыму з гэтай пазіцыі. Давайте на дзённую смену поставим якога-небудзь чалавека. Каго-небудзь. Так. А чаму яно... Так, вось он. Гэта працуе уначы на цягніку, так. Это у мяне дзве змены. Працоўныя і інжынеры, так. У мяне вельмі абмежаваная колькасць людзей. Заскочыў, ну. Ух. Так, мне патрэбны чалавек, які будзе адказаны за ремонт пярэдняй частка. Эфектыўнасць працы. Вось ты. Ён вельмі вось яны падыходзячыя людзі ёсць. Давай ты, Алаіст Кадлецак. Вось ты. Будзеш днём працаваць, прыглядаць за трываласцю, каб пярэдняя частка не зламалася. Можа быць, па аднаму яшчэ назначыць вось на гэтыя часткі. У мяне ёсць працаўнікі. Няхай яны будуць займацца таксама гэтым. А, не, так, пачакайце, гэта ўжо назначаны. Так, а можна не занятых? Мяне цікавіць толькі тыя, хто абсалютна нічым не займаюцца. Вось давайте, гэта Пётр. Хай днём працуюць, уначы спяць.
Так, гэта заняты у нас ужо. Днём это Ян таксама заняты. Вось гэта Каміла будзе. Яны будуць трохі прыглядаць за станам вось гэтых вагонаў, каб яны не паламаліся, таму што мне, я так разумею, чым менш трываласць у цягніка, ну у кожнага вагону, тым больш верагоднасць нейкай паломкі. О, у меня есть чел 94 досвід, это вось ён павінен у нас прыглядаць за пярэдняй часткай. Ты, калі ласка, дзе там 94 наш? Просто яны час ад часу будуць адпраўляцца на нейкія вылазкі, то бок, ну, у нас же не толькі салдаты, у нас ёсць тэхнікі і іншыя. Вось, і яны якраз таки будуць прыглядваць за цягніком. Нам патрэбна адпраўляцца, нельга ўжо затрымлівацца. Адпраўляемся звычайная хуткасць. Цягнік паехаў. Эфектыўнасць гэтага самага паліва нам хопіць надаўжэй. Наколькі нам хопіць? Вось, мы скарыстаем 37 паліва на тое, каб даехаць да Рязані. Мы зараз эканомілі 15 паліва просто за тое, што палепшылі цягнік сам. Это файна. Там не 30-20, але сутнасць не змянілася. І гэты атрад якраз такі будзе ў Якімаўцы. І потым ён у Рязань адправіцца, каб сустрэцца з цягніком. Нормально. Як там першы атрад? Першы атрад адпачывае, ўсё яшчэ ім патрэбны адпачынак. Дайшлі да Якімаўкі. Даследаванне яшчэ гадзіны будзе закінутую вёску, будуць аглядаць. Для тых, хто далучыўся, толькі не ведае, што адбываецца. Мы гуляем па сутнасці у сумесь Фростпанка і Камандос. Адна ад першай у нас ёсць тактычная як бы мапа, гэтая, ну, не тактычная, а стратэгічная мапа, на якой мы зараз знаходзімся, і мы сочым, каб наш цягнік па сутнасці... А я магу адзначыць, каб яно яно даедзе і спыніцца сам на прыпынку. Вось, каб наша каманда, наш цягнік быў у добрым стане, каб мы не замёрзлі, таму што мы рыхтуемся да зімы. Нам прыйдзецца падарожнічаць скрозь Сібір узімку, і гэта будзе не вельмі файна. Наш карабель для гэтага зусім не гатовы, нашы людзі просто памруць прямо ў самім цягніку, таму мы зараз рыхтуемся і спрабуем, больш за тое у нас не хапае ніякіх рэсурсаў. Нам рэальна патрэбна падрыхтавацца на самае горшае. Дамінік Іха, вось яны зараз аглядаюць вёску. Дакладваю, майор. Мы прайшлі скрозь усё месца, яно вельмі падобнае. Так, вось што мы знайшлі. Зноў каваль быў. Добра. Гэта літаральна той ж самы надпіс. Яны знайшлі кузніцу, і там пакінуты метал быў. А давайте адправім атрад, можа, з Якімаўкі. Няхай вернецца дадому. Хаця з іншага боку яны яшчэ даволі... Як яны выглядаюць? Дзе там? Я магу паглядзець на станах? Вось, пабачыць атрад. У іх яшчэ яны паўныя энергіі. Яны ўжо крыху падстаміліся, але мы можам іх адправіць наперад. Давайте адправім іх наперад. Death of the reprobate. Адпраўляйцеся сюды. Я спадзяюся, яны не сутыкнуцца з ніякім, ну, ваеннымі дзеяннямі. Я сказаў, не сказаў, на Death of the reprobate адпраўляецца 9500. Дзякуй вяліка. Так, наш цягнік зараз спыніцца на Рязані. Нормально. У нас, у прынцыпе, яшчэ металу паднабралося, мы можам ацаніць нейкія паляпшэнні, але, на жаль, ніякія паляпшэнні не пайдуць, якія для вагонаў, ну, для жытла. Вось, цягнік прыехаў. Занадта шмат, каб палічыць. Вы атрымліваеце справаздачу ад аднаго з вашых салдатаў. Інфармацыя, якую ён атрымаў, як мясцовыя размаўлялі, калі цягнік зрабіў прыпынак. Справаздача кажа, што чырвоныя маюць вялікі лагер, дзе яны трэніруюць новых рэкрутаў. Аднак шмат і па выглядзе шмат хто спрабуе далучыцца, складана нават палічыць іх колькасць. Справаздача падсумоўвае. Яны абяцаюць сялянам дапамагчы
што ваенныя дапамогуць ім апрацаваць іх жа зямлю. Засталося так шмат, засталося так мала людзей для працы з-за вайны. Яно з-за гэтага ежа пачынае гніць у палях, з-за гэтага ежа на палях гніе, і людзі прыяднаюцца да чырвоных. У канцы справаздачы указана прыкладная лакацыя гэтага лагеру. Так, адправіць атрад у ваенны лагер. А навошта мне гэта? Дзе гэтая пазіцыя лагера? Я ведаю? Вось он. Ён далёка яшчэ наперадзе. Нам яшчэ прыйдзецца праехаць нармальна. Так, мае сэнс яшчэ якое-небудзь паляпшэнне? Мы можам сабе дазволіць якое-небудзь? Таму што зараз любое паляпшэнне можа вельмі надоўга нам спрасціць жыццё. Асцярожнасць. Менш верагоднасць інцыдэнтаў. Патрабуе 50 дрэва, але гэта будзе ўсё дрэва, якое... Ну, большая частка дрэва, якая ў нас ёсць. Падняць стенкі, такім чынам мы зможам больш вугля атрымаць. Гэта дадатковае месца дасць нам у інвентары. А наш інвентар зараз 14 000. І мы толькі палову выкарыстоўваем. Не, нам гэта зараз не патрэбна. Трываласць. Так. Менш шансаў на пашкоджанне. Блин, можа быць папаляпшаць розныя часткі цягніка, каб яны былі больш трывалымі, але я наконт гэтага не ўпэўнены. Блин, няўжо мне не хапае на уцяпленне нейкае? Верагодна, што рухавік зламаецца. Не, давайте наберемся металу і знізім верагоднасць таго, што зламаецца цягнік сам. Мне спатрэбіцца яго ён у самым магчымым лепшым стане. Што там з першым атрядам? Першы атрад адпачыў, мы можам адправіць першы атрад у лес. Абраць атрад. Вось яны даволі неблага падрыхтаваныя будуць. Давайте, адпраўляйцеся ў лес. А самі поедем, што ли? Мы едем туды. Блин, зараз ідэальны момант быў бы на адпачынак. Што у нас у лакаматыве? У выніку, калі два атрада адправіліся, у нас ёсць яшчэ такое, што у нас просто людзей няма. Так, у нас атрымліваецца, калі адправілася два атрады, працаўнікоў, па сутнасці, у цягніке не засталося. Угу. Блин, тканіны патрэбна, прям не хапаю. Я просто, калі адпраўлюся, першы атрад будзе за мной не паспяваць. І ежы мне хапае ежы на 2 дні хопіць. Добра. Я думаю, што я вось гэтага ряжска даеду даволі без праблем. А, не, гэта будзе ўвесь мой вугаль. Я дам час. Я дам сваім час. Крыху. Я, можа быць, даеду вось сюды, калі лес агледзяць, то я дам час, пад'еду сюды і буду тут іх чакаць, каб хутчэй глядзець вось гэтыя тры месцы, 3 вёскі. Ну, як одна вёска, 2 вёскі, одна закінутая, одна просто звычайная і возера. Невялічкая. Хутка будзе сонца яшчэ, выйдзе. Зараз ноч. Я магу паскорыць, конечно, давайте, можа. Так, набліжаюцца. Дарэчы, як тут хутка переключацца? Хутка F. Усё. У лес прыйшлі. Збірайце рэчы. Накладываю майора. Мы шукалі лакацыю і сабралі ўсё, што магчыма. Там што Максіміліана Драпа ёсць ён паляўнічы, то ён яшчэ злавіў трошкі жывёлак. Ну, да птушак. Добра. Ага, то бок яны бы самі сабралі толькі 16, але дзякуючы трэйту паляўнічыя. Яно настолькі ўзмацняе. То бок мне літаральна пад пэўныя задачы варта збіраць пэўных персонажаў. Прям вельмі атрад, лепей можна мінмаксіць атрад, які будзе выключна, напрыклад, выключна паляўнічых вы адпраўляеце ў лес. Што-небудзь такое, тое, што будзе карысна для даследу, ну, для агляду. Цікава. Можна было б падрыхтаваць літаральны атрад для збору, хаця з іншага боку у мяне любы атрад можа раптоўна сустрэцца з супраціўленнем дзе-небудзь, напрыклад, там чырвоныя будуць і у мяне будуць праблемы.
Таму я просто вельмі асцярожны. Можа занадта нават. Давайте вось гэты першы атряд адпраўляецца. Яму мае сэнс адправіцца сюды. Давайте вы адпраўцеся вось туды, а я пад'еду зараз бліжэй вось сюды. Дарэчы, станцыя. Гандляр, можа штосьці яшчэ паспеем зрабіць. О, не, тут на станцыі нічога не купіць. Кампазіцыя памп, магчыма, ўзнагарода мараль. Мараль, дарэчы, неблага было бы, канешне. У мяне трохі праблема. Так, ну гэтыя людзі адправіліся, а ты хто на цягніку? Як у іх з настроем? Пакрыху расце, вы ведаеце? Я думаю, што я не буду спыняцца для пабу, я просто адправлю цягнік. Так. Давайте глядаць там. Пад'едзем бліжэй. А гэта хуткасць моя, так? То бок я магу тэарэтычна палепшыць цягнік, каб ён ехаў хутчэй. Тэарэтычна. Альбо, можа быць, ён не будзе ездзіць хутчэй ніколі. Так, Альжбета Выбіралова. А яна... Чаму яна так стомлена? Таму што ў яе две ролі... Яна і лекар, і баявы медык. Ага. Пачынаецца стомленасць. О, дакладна, можна яшчэ аж апгрэйдзіць. Ой, блин, тут усяго. Яна медик баявы, і я на другі ўзровень. Я магу яшчэ вышэй падняць, не? Медик базовая дапамога на поле боя, якая лепей, ну, больш падушае верагодны салдат, што яны паспяхова вернуцца з місіі. Досведчаны медик можа перавязваць траўмы больш эфектыўна. Каб стаць медикам, салдат павінен мець больш высокі інтэлект і харызму. Окей. Пасіўныя эфекты тут розныя атрымліваюцца падчас бойкі. Добра. Ну, ось яна ўжо падстаўляецца. Петр Міндес, майор. Разведка заўважыла перашкоду наперадзе. Выглядае так, што велічэзнае дрэва упала на дарогу. Нам патрэбна яго прыбраць. Можна паспрабаваць прабіцца скрозь яго, але мы павінны... Не, нам трэба, мы будзем вельмі асцярожны нашым караблём. Спыняем цягнік, разбіраемся. Так, это новенькая, гід. Так, кампазіцыя цягніка. Можа і падасца, што парадак, у якім размешчаны вагоны, не мае ніякага значэння. Насамрэч, гэта неправда. Падарожжа да Владзівастока небяспечна, і цягнік можа быць пашкоджаны чымсьці, што будзе знаходзіцца на дарозе. Так, магчыма, лепей мець наперадзе вагон, які вы не супраць пашкодзіць. Згубіць, напрыклад, прыпасы, гэта меншая праблема ў параўнанні з тым, што вы згубіце лакаматыў. Вы можете змяніць парадак вагонаў на некаторых станцыях. Добра, мы так зробім, але зараз гэта не прынцыпова. Ачысціць. У нас 2 гадзіны пакуль прыпынку, і гэта якраз такі тое, што ўсё роўна ідэальна мне патрэбна. Так, атрад нумар 2. Калі ласка, адправьцеся на возера. Вось, дадатковая ежа з азёраў. Давайте. Ежы пакуль хапаем, мы набраліся ежы на 3 дні. Так што, ў прынцыпе, мы плюс-мінус яшчэ нармальна даем рады. Мы, правда, стомленыя, в гэтым праблема. Я ганяю зараз салдат, поўнасцю збіраючы прыпасы. Ну да ладно, зараз яны адправяцца назад, і мы адправлю іх на адпачынак. У мяне не тое, каб ёсць людзей на ратацыю. Вось у чым праблема. Як бы я максімальна іх ганяю, але мне патрэбны усе рэсурсы, якія толькі ёсць.
У першую чаргу ежа, у другую чаргу паліва і у трэцюю насамрэч тканіна, каб палепшыць іх вагоны. Вітаю, Чпатыра, вітанчкі. Я не ўпэўнены, у які момант ты далучыўся, што ты прапусціў. Так, давайте рыбу няхай парыбаляць там. А гэты атрад пойдзе па гандлю вёсцы гэтай. Так. Гандляр, пап, гандляр. У нас няма персонажа, які бы быў гандляром. О, у іх можна ежы набыць. Але праблема ў колькі... Ну, мы літаральна ўсе грошы згубім на гэта. Колькі я магу у вас накупіць? То бок, калі я накуплю на 500, напрыклад, манет, то я куплю ўсяго 21. То не блага, але не тое, каб шмат. Ты настолькі я адчайны. Просто набоі нейкія умоўныя. Набоі я не набуду, ну, не здабуду ў лесе, напрыклад. Ежу яшчэ магчыма. Ведаеце, што мы просто адправім атрад назад. Ідзіце дадому. Вам патрэбны адпачынак. Добра. Адны рыбаляць, і зараз мы прыбіраем з дарогі. У нас зараз атрымаўся нечаканы прыпынак. Перад намі паваленае дрэва, і, ну, тут не бачна, але перад намі паваленае дрэва, якое патрэбна прыбіраць з дарогі. Прям на рэйкі упала. Калі прыбером дрэва і скончыць рыбалку, то я адпраўляюся назад. Ну, не назад, далей адпраўляюся. У Ряжск. Угу. Так, усё. Не, пачакайце-ка. А чаму пауза? Вы прыбралі? Ага, блакада, ўсё, гатова. Майор, паваленае дрэва, якое блакавала шлях, было прыбрана без нейкіх праблем. Мы можам ехаць далей. А, і мы яшчэ і на дрэва, якое разабралі. Цудоўна. Нам гэта спатрэбіцца. Можа быть, невялічкае прыапшэнне займемся, пакуль там на возеры яны там займаюцца. У нас, можа, на што-небудзь хапае мелкае. Зусім мелкае. Так, вось якраз такі дрэва, асцярожнасць. Верагоднасць інцыдэнтаў на гэтым самым лакаматыве. 2 гадзіны... Дрэва 50. Альбо не варта. Штосьці, што карыстае дрэва ў ідэале. Так, это все метал патрабуе. Гэта патрабуе і дрэва, і метал. А гэта узнятыя сцены. Ну, гэта больш запасы нам падвышаем. Блин, я ожидаю, каб было менш інцыдэнтаў на лакаматыве. Давайте. Может быть, конечно, лухта, але так. І займем, трэба наняць, так, ось, 4 чалавекі будзе займацца гэтым. У мяне наперадзе яшчэ цэлы дзень. Таму яны спакойна дадуць рады там усім натоўпам. Добра. Чакаем атрад з возера. Можа быть, нават паедзем да таго моманту, як атрад на возеры скончыць. Альбо ён ужо будзе адпраўляцца, і мы самі выедзем. Дарэчы, цікава, што вёска адзначана як не скончаная. Тыпу, быццам бы там яшчэ штосьці можна знайсці. Слухайце, а што калі можам? Добра, там апгрейд, дарэчы, скончыўся. А што на возеры? Вось, гатовае. Возера было поўнае рыбы. На шчасце, Каміль Хадраба быў з намі, і это было як магія. Каміль быў у яго, ён уцягваў адну рыбу за другой. І за гэтага наша падарожжа атрымалася паспяховым. Плюс 19 ежы. Няблага. Колькі мне ежы? Усё яшчэ на 3,2 дні. Давайте-ка адправім другі атрад. Яны яшчэ не стомленыя. Дзіўна вельмі, што яны не стомленыя. Другі атрад увесь гэты час насіўся. Усю паўночы бегаў. Мне такое адчуванне, што я вёску да канца не даглядзеў. Можа быть, там можна некалькі спробаў зрабіць і больш ресурсаў здабыць, і я такім чынам прадзяўбаў. А не, пачакайце-ка, гэтыя вёскі адзначаныя. Чаму гэта не адзначана? Так, вы.
даследаваць гадзіну. І зараз я цягнік, калі ласка, адпраўляйся. Недалёка, зусім недалёка. Так. Чакаем людзей з вёскі і проста едзем далей. Па сутнасці зараз раніца, я магу зняць людзей адсюль. Пачакайце, а чаму яны? Яны аўтаматам? Можна адправіць... Вось, я зразумеў, гэта людзі, якія працаўнікі аўтаматам здымаюцца, калі апгрейды скончаны. Яно не патрэбна ставіць так. Наадварот, трэба спыняцца і займацца ремонтам. Ты не можаш на хаду прыглядаць за імі. Зразумеў. Справаздача. Ну, гэта ж было ўсё. Там быў подпал з вуглем. Тое, што мне патрэбна. Мне з вуглем самая праблема зараз. Цудоўна. Адпраўляйцеся на цягнік. Хопіць. Мы ўжо нармальна агледзелі. Мы зробім яшчэ прыпынак вось тут дзесьці. Але пакуль Ряжск, наш наступны прыпынак. Давайте, атрад. Чакаем толькі вас. Ежы. Яшчэ ўсё яшчэ 3 дні, нармальна. Мы ў плюсе. Поехали. Мы можем, конечно, паскорыць увесь працэс, але я не збіраюся паліць больш паліва, чым патрэбна. Таму што мы літаральна едзем на апошніх запасах. У нас вельмі асцярожна трэба карыстацца. У нас хапае на некалькі гадзін паліва, каб вы разумелі. Гэта літаральна кароткія перапынкі паміж станцыямі, даехаць з аднаго месца на іншае. З запасамі ежамі... З ежай вырашылі праблему, з палівам не, зусім прям не. Магчыма, мы ўсе нашы грошы дадзім выключна на гэта. Альбо пачнем паліць дрэва, што не ідэальна. Мы занадта рана ў нашым падарожжы, каб такое сабе дазваляць. Таму што, падаецца, калі мы трапім у Сібір, то гэта будзе адзіны варыянт, і адкуль мы будзем увогуле паліва браць. Так. Дапамогу ў дарозе. Капітан Лангер падыходзіць да вашага пакою з усім ваенным дэкорумам і так як патрабуе пратакол. Пасля таго, як ён пагрукаў вам у дзверы, ён абвяшчае сваё імя і ранг і запрашае дазволу зайсці. Вы маеце адчуванне, што ён вас тэсціруе і збіраецца ацаніць вас па вашых дзеяннях. Так. Вы можете зайсці, капітан. Ну, будзем адказваць яму, як ён... Гэты чэл самы нездаволены. Ён хацеў бы быць на нашым месцы. Мы ў выніку выпадку... Па сутнасці, мы былі назначаны як прыемнік таго капітана, ну, майора, які быў перад намі. Але гэты чэл лічыць, што і мы... Ну, ён лепей падыходзіць на гэтую пазіцыю, па сутнасці. У нас такі пасіўна-агрэсіўны канфлікт ёсць. Зайдзіце, капітан. Калі заходзіць Лангер, вы салютуеце жэст, які ён паўтарае. Ён застаецца стаяць, пакуль вы не загадваеце яму расслабіцца, ну, і дазволіце яму казаць. Яго выраз твару застаецца нейтральным, і вы не разумееце, ці вы сапраўды зрабілі тое, што ён хацеў, ну, ці падышлі вы яму па яго стандартах, ці не. Майор, ёсць магчымасць, якую вы павінны... Лангер хутка разумее, што ён неправільна прамовіў і ён хутка папраўляецца. Вы можаце знайсці яе важнай. Па постарах і мясцовых, шмат мясцовых вёсак шукаць дапамогі. Вайна поўнасцю знішчыла ўсю працоўную сілу ў гэтым рэгіёне. Чырвоныя карыстаюцца гэтым, каб атрымаць новых паслядоўнікаў і перацягнуць людзей на свой бок. Мы можам паспрабаваць скарыстацца гэтым таксама. Добра.
То бок ёсць людзі, якія могуць пажадаць до нас далучыцца. Я ўжо знайшоў такую вёску. Дазвольце сысці, майор. Вы дазваляеце, ён зноў салютуе і сыходзіць. Дапамога. Вось, мы можам паспрабаваць знайсці сабе каго-небудзь. Так, вёска. А якую вёску я назначыў? Ніжны Ломаў. Вось гэтая вёска, хутчэй за ўсё, перад Пензай самай. Блин. А, не, вось оно, Чернобаева. Вось она. Мне ёсць атрад. Мне самы круты атрад мой зараз на адпачынку. Яны стомленыя. Мне бы лепей было іх адправіць на вылазку гэтую. Але другі атрад выглядае... А, не, пачакайце-ка. Месца для атрада няма. Я магу сфармаваць новы атрад? Атрады? Давайте новый атрад збяром. Паспрабуем. Так. Потому что у нас літаральна ёсць... У нас ёсць людзі для яшчэ аднаго атрада. Адзінае, што ёсць людзі, якія займаюцца якраз такі, з'яўляюцца інжынерамі на лакаматыве. Не, там абмежавана вельмі людзей будзе. І не вельмі падыходзячыя ролі. Вось гэта Антонін Кура. Можа быць, мы сюды адправім яго. Вось ён не заняты ў нас. Цудоўна. А можа яшчэ месца ёсць? Воу, атрада можна яшчэ побольше накідаць. Во, у нас ёсць людзі, у нас ёсць вольныя людзі. Так. Давайте тады і ў першы атрад накідаем яшчэ пару людзей. Так. О, тут у нас ёсць камуністы ў нашай камандзе і іншыя. Вось гэтага чала адправім. Пулямётчыка. Блин, я думаю... Вось это харызматычны персонаж, можа быць, яшчэ каго-небудзь. Просто я думаў, што атрады не абмежаваныя, таму я іх такімі маленькімі сабраў, але зараз я бачу, што ў мяне прям ёсць магчымасць атрад прям пашырыць. Хоць у мяне не хопіць людзей на ўсе, на 2 атрады поўныя. Давайте вось гэтых двух раскідаем просто па месцах. Вось вы. Блин, стомленых хапае яшчэ. Давайте пастаім пакуль. Мы просто пастаім. Ёсць магчымасць зараз кампазіцыя цягніка. Блин. Не хацелася бы прыпасамі. У нас прыпасы вельмі важныя, але лакаматыў, канешне, гэта кабзда, калі мы яго згубім. Давайте ўсё ж такі прыпасы няхай будуць наперадзе. Вось так. Але, блин, лакаматыў тады не будзе бачыць, што наперадзе. Гэта ж лухта таксама. Не, ведаеце, што... Не, лакаматыў будзе наперадзе. Яны ж там просто ні халеры не ўбачыць. Так. Там ёсць лекар, а кому-нибудь лячэнне патрэбна? Атрады. Не, падаецца, усе жывыя. Усё ў парадку. Мне так трошки пабойваюся ісці ў тую вёску. Таму што там будзе бойка, а я не памятаю, як воеваць у гэтай гульні. У гульні, у якой гэта, як бы, палова геймплею. Так-то. Альбо, можа, ўсё ж такі, хоць яны і стомленыя. Не, давайте пачакаем. Просто пачакаем. Блин, я не магу просто так сядзець. Не. Мы не будзем, гэта губленне часу. Лепей паляпшэнне якое-небудзь ляснем, пакуль мы чакаем. Узмацнёнае шасі, больш запасы здароўя лакаматыву. Вось так зробім. Назначыць працаўнікоў. Ёсць хто-небудзь? Адпачываюць яны. Якая патрэбная кнопачка? Не, такая не патрэбная. Зразумеў. Блин, зараз за таго, што я адправіў людзей у атрады, ведаеце, прыйдзецца хутчэй за ўсё зрабіць так, каб атрады былі трошкі менш па памерах. Раз. Хаця бы 2 чалавекі, каб не было ў атрадах. Вось так. Таму што па сутнасці ў мяне здараецца такая сітуацыя, што па сутнасці у цягніку няма каму працаваць. Вось. Гэтыя 2 чалавекі будуць працаваць тут.
Таму што кагосьці проста падтрымліваюць у працоўным стане. Можа быць, на ремонты яшчэ невялічкі адправіць іх жа. Няхай яны, можа, прыглядаюць. Таму што па сутнасці я жадаю, каб мне проста людзі адпашлі. Яны вельмі шмат бегалі па наваколіцы і стаміліся проста. Чакаем. Пакуль мы стаім, мы толькі ежу карыстаем. Таму... А ежы зараз пакуль прыпасаў якраз такі хапаем. Ремонт 1900. Гэты ремонт, колькі ён патрабуе? Ён даволі шмат з'ядае. Не. Я так разумею, што ён гэта сама, не залежыць ад таго, наколькі пашкоджаны сам лакаматыў. Напрыклад, колькі гэта пакаштуе. Яны ўсе аднолькава каштуюць. Мне бессэнсоўна рана пачынаць ремонты перад тым, як гэта рэальна патрэбна. Просто губленне ресурсаў будзе. Так. Яны аднавілі сабе мараль часткова. Вось гэта больш за ўсё Альжбета стамілася. Я б хацеў іх ужо выпраўляць. Але патрэбна пачакаць. Давайте пачакаем яшчэ гадзінку, можа паўтары. Вось так. Альжбета. Усяго пару гадзін адпачынку, але прыйдзецца іх ужо адпраўляць. Не можам чакаць. Пасля гэтага будуць проста адсыпацца колькі магчыма. Дарэчы, пакуль такая справа, мы можам назначыць з іншага атраду зараз. Усе даступныя салдаты, вось тыя, хто назначаныя зараз. Так, правильно? Правильно. Train entry for this combat role. Антонин Кура. Гэта ты? І ён працаўнік, а дзе яму не хапае, быццам бы. Поўныя рацыёны. Чаму яму піша, што чагосьці не хапае для трэніроўцы? Патрабуецца машинган. Так. У мяне ёсць машинган. Я не разумею, у чым праблема. Ну, давайте назначым... гэта у нас занятыя. Вось, назначыць тых, хто у нас ужо военны. Неудалыя хворыя. Давайте з таго атраду адправім пару. Асабліва тых, хто нічога не робіць. Ось ты у нас. А чаму ты? Ось, я трошки перенесу парочку. Просто каб мне было больш людзей на бойцы, калі будзе бойка. Хаця я не думаю, што мне столькі патрэбна прям. Зноў жа, я не ўпэўнены ў сябе, таму адпраўляем. Ось. Сядзім у рэшскі, і пакуль астатнія адпачываюць, у нас атрад пойдзе правяраць, што ў вёсцы. Мы, па ідэі, можам рэкрутаў там сабраць. На жаль, без отпуска. Так, ну добра, калі з ежай парадак, просто 3 дні, гэта прям даволі доўга, мы паспеем... Пакуль што ежы мы набіраем вельмі хутка. Хаця, можа быць, я пра памылку раблю. Давайте, наберыцеся до города. Яны прыбылі. Давайте. Зараз будем, магчыма... Ну, тут показана як бойка, прям адзначана. Хоць і простая. Але паглядзім, што такое простая бойка з аднім чэрапком. Пачаць місію. Рэкамендуемы памер атраду 6 чалавек. Складанасць 1 чэрап. Добра. Поле перад вами вельмі спакойнае. Восень грае на... Ну, ветер вясны грае на гэтых полях.
З далекої адреної дистанції вёска виглядає як rural іділ пожухна. Быццам бы сышла з малюнку. Ваші салдаты павольна ідуць да яе. Магчыма, хтосьці заўважыў іх раней, калі стары чалавек набліжаецца да іх перад тым, як яны дасягаюць першых дамоў. Яго рукі адкрытыя ў жэсце, які паказвае, што ў яго няма зброі. Я мэр гэтай вёскі. Калі ласка, мы не ждаем ніякіх праблем. Власцібор свабода наш, кажа. Ну, не мэр, ну, карацей так, галоўны староста, карацей, вёскі. Мы прыйшлі сюды, таму што ваша выглядае так, што ў вашай вёсцы патрэбныя яшчэ людзі. Мы жадаем дапамагчы. Староста глядзіць на вас з падазронам. Навошта вам гэта рабіць? У нас не тое, каб шмат чаго прапанаваць узамен за вашыя паслугі. Мы спадзяваліся знайсці людзей, якія ждаюць прытулку за межамі горада і проста ежы за сваю працу. Мы просто жадаем паказаць людзям, што гэта не толькі чырвоныя жадаюць дапамагчы мясцовым, і нам патрэбна ежы для нашага падарожжа. Староста выглядае неўпэўненым. Ён глядзіць назад на вёску, думаючы наконт рэчаў, якія патрэбна зрабіць перад зімою. І думкі пра тое, што не хапае рук, якія бы маглі гэта ўсё зрабіць. Слухайце, ёсць некаторыя рэчы, з якімі вы можете дапамагчы. Не тое, каб шмат здольных мужчын засталося ў гэтай вёсцы. Магчыма, Саша дапаможа, але ён мог бы дапамагчы, але яго не могуць знайсці. Калі ён не прыйдзе, пашукайце яго. Ёсць высокі плот, які патрэбна адрамантаваць. Цяжолыя скрыні, якія патрэбна перасунуць. І у царквы няма вады. Але з вашымі здольнасцямі вы таксама маглі б дапамагчы з тым, каб разабрацца з ваўкамі, якія знаходзяцца паблізу. Зрабіце гэта, я замоўлю слова за вас іншым. Але я не магу абяцаць вам шмат ежы. Давайте, няхай. Адзін з нашых салдат крычыць загад, каб адправіцца на працу, яны ідуць у вёску. Так, добра. І як гэта місія? Ну то бок мне прям на мапу выкінуць, і мне прям усе гэтыя місіі прыйдзецца рабіць на мапе. Так. Tolik práce. Je tu plot, pár beden, pár vlků. Vlci? Čo ďalej? Baba Jaga? Ha, to je fúk. Zvládneme všetko. Áno, pane. Ідем. Адрамантаваць плот, вось гэта ўсё. Па сутнасці, рэальна мы зараз ремонт плот. А што я павінен тут? А боже, нам мне вельмі нечаканыя здольнасці патрэбныя. А хто з вас можа збіраць? Вось. Rozkážete, pane. Jasná vec. Vyrážam. Áno. Так, расліны. Rozhodne nie. А чаму нельга апрацаваць плот? Няўжо у нас салдата няма, які мог бы плотом заняцца, альбо патрэбны ресурс нейкі? Pripravený. Да ладно. Pripravený. А што я не так раблю? Podľa rozkazu. Адрамантаваць плоты? Вось, ремонтны набор. Давайте взять кулеметчик буде. Tak ja to vypáčim. Našla jsem opravářskou sadu. Ako rozkážete, pane. Так. Ремонт там. Там палево. Я ж докладно, я ж могу збирать. Я ж не буду супрать, правильно? Так, не супрать. Čekám na rozkazy. Зелье варить будем. Так, ну мы же ведьмары, ведомые. Hotovo. Máme 3 třísky, 2 bolavé palce a 1 pohmožděné sebevědomí. Na budúce budeš držať klince a kladivo si vezmem ja. Добре. Rozumiem. З этим разобрались, а скрині, які поносить тут потрібно. Можна просто їм... Připravenější už nebudu. Nechte to na mě. Оп. To nejde. Боже, тут прям потрібно ось так. Ну тут припасів яшчэ можна по дорозі підсобрати. Аби знаками не користатися. Ну, чого не поробиш. Такое життя. Poslouchám. Діти, ви всі віддавайте Postarám сюди. se o to, pane. Vaše rozkazy?
А чому мені потрібно кожному загадку давати по одинці? Povídejte. Я думаю, гэта тое, што магло бы быць просто скончана звычайным гэтым. Просто не катсценай, а ось узаемадзеяннем. Samozřejmě. Postarám se o to. Хотя я думаю, яны хацелі, каб я... Мне падаецца, будзе бойка нейка. Ty bedly, já je počítám. Proč se pořád zdvojnásobujou? Так. Jsem na cestě. Трохи яшчэ припасы ёсць. Seberu všechno, co najdu. Podíváme se, co je uvnitř. Ну реально просто по сутности припасы. А вы што? А, ваду у Розумею. царкву принесці. Тут нічога няма. Jdu do krytu. Тут накиданы не наш. Не наш, мясцовы. Rozkazy? Давайте медик будзе. Оп, Уж з ду. вадою. Ano, А дзе цар... А, вось царква мне адзначена зараз на Розумею. мапе. Зараз хутенька атрату весь паганяю па вёсцы. Каб хутенька можа быць штосьці знайсці карыснае. ano, pane. Не бачу нешта. Ну так, пусто. Dle rozkazu. Пераправерце вось там яшчэ. Už jdu. Не, нічога. Абсалютна нічога. Просто можна забіць. Samozřejmě. Добра. Вось, царква наверсе. Тады наверх падымаемся. Можна было бы адразу з ваўкамі разабрацца, але потым. Už jdu. Это по сутнасці просто моя разведка, тому што чалавек, які... Дзе там? Апошні. Ось ты. Čekám. Яна просто павольней ідзе. Už jdu. Їй патрэбна аднесці дзесьці тут калодзеж, так? Vaše rozkazy, pane. Už jdu. Это что? Samozřejmě. А что Для гэта у нас? розказу. А что я не могу Ты гэта правы, открыть? Мне ключа не хапае. Где там яна? Вось яна настолькі Повідайте. павольна ідзе. Давайте ось тут Постарамся. поставим. Poslouchám, pane. Jako by se stalo. Ага, і гэта типу набой, які звонку. Мне такое адчуванне, што зараз будзе бойка. Rozumím. Прям не просто так мяне на гэтую мапу закінулі, але там прям бачна, што там будзе вышка і яшчэ припасы ёсць. Ведаеце Ano, што? pane. А я магу кінуць ёй, каб яна ну, не насіла далей. Можна просто сказаць ёй, типу, кінь? Не, просто так... А, можна, вось. Няхай дропне. Ano. Вось тут. Povídej. Пойдем ваўкоў пераб'ем і потым толькі сюды вернемся. Разумею. Мне ёсць подозрение, што бойка будзе каля вёскі. О, каля Постараемся, царквы. A teď Практычна je до to сярэдзіны moje. пераклаў. Віншую. Podíváme se, co je uvnitř. О, Ано, 50 тканіны. Ачмуреть. Просто. Hledám kryt. Ну, нормально так этой миссии дают, насамрэч. Это не просто так, не жартиком. Postarám se o to. Так, 50 яшчэ паліва. Ачмуреть. Dobře, jdu tam. Каю. Už jdu. Где там волки? Где там Dobře, jdu tam. стрига ваша? Вось он волк. Але я могу по сутнасці вось так просто Zaujímám разместить pozici. отряд. А чому так мимо? Одного вот трохи погрызли. Jestli je zaútočili na mou vnučku, určitě. Jestli najdete červený plášť, neříkejte mi to. Rozumím. Угу. Ну тут пытается все. С волками разобрались. Postarám se o to. Тогда зграя. Dobře, jdu tam. Ну Ano. і на гэтым падаецца ўсё. Мы агледзелі па сутнасці вёску. Давайте ідзем назад царквы. Postarám se o to. Пасля гэтай місіі зробім невялічкі перапынак. Я паснедаю. Чырвоны каптурок згубілася, дачка памёрла. Ну, загрызлі воўкі, загрызлі, яна паспытала, калі знойдзе пабачыце чырвоны каптурка, і ласка мне не кажыце. Ось. Už jdu. Ну, таму што яна ўпэўнена, што яе дачка загінула, яна не ждае гэтага. Přesně tak, pane. Hned tam budu.
Оп. Bůh vám žehnej, legionáři, jako ve své nekonečné moudrosti žehná této vodě. Dobrá práce. Teď musíme najít jednoho z vesničanů. Měl se vrátit už před pár hodinami, ale nikdo ho nemůže najít. Vlkou jsme už zabili. Jen ty čtyřnohé. Postarám Если яшчэ чел гэта не вярнуўся, якога яны чакаюць. Давайте вышку гэтую. Rozumím. Опаньки. Это кто? Белая либо червоная? Pohřešovaný vesničan. Это, максимум, вязковец. Jsou to Яны divoká застрелили zvířata. его. Dvounozí vlci s červenou srstí. Tak, Jejich to červené. výlohu jsme viděli. Chtějí všechny zabít a vypálit vesnici. Neopravil som ten plod len preto, aby zhorel. Dajte mi pár granátov alebo guľomet a ja červeným ukážem. Так. Пытанне. Як я магу скарыстацца... Ну так, яны тут мяне заўважаць. Мне бы на іх пастку нейкую падрыхтаваць. Але гэтая дарога шчыра выглядае нават... Не, ну ўсё дрэнна выглядае для перастрэлкі. Можа гэта медыкі так трапна стралялі? Так. Это яно ж так працуе. А я магу вось так атрад сюды адправіць свой? А, яны ідуць на вёску. Блин. Мне патрэбна неяк... Мне патрэбна падрыхтаваць засаду, але я не паспею. Яны могуць пайсці праз верх, але яны тут пачнуць атакаваць, так? Так, яны ідуць у той бок. Давайте хутенька падбяжым сюды. Я пагляджу, ці снайпер можа дацягнуцца да іх ці не. Оп. Можна. Добра. Poslouchám. Снайпер. Стабілізаваць, гэта не тое. Адцягнуць, атакаваць. Ага. Ano, pane, provedu. А не-не-не-не. Заставайся тут. Па сутнасці мы тут будзем іх чакаць, гэта невялічкі атрад. Астатнія адправяцца ў вёску, і мы ўжо там пойдзем. Лучше пойти глянуть. А можна атаку па магчымасці Ваши зрабіць? rozkazy, pane? Кто здесь? Что это? Оружие, к бою! Вось яны заўважылі. А чаму яны... Я заўважыў іх, але не страляю? А чаму стральба не адкрываецца? Што я зрабіў не так? Silent mode. Не? А чаму вы не страляеце-то? Ano, Čele. pane, provedu. Да што вы робіце-то? Так, Do krytu. по мне ўжо страляюць. Я зверху знаходжуся. Страляць яны не страляюць. Што за лухта? Připraven? Кинь гранату. Гранату можна кинуть у іх. Nech si to! А ё-моё, ён не можа кинуть гранату? Вось, пачалі страляць. Нарэшце. Блин, яму пашкодзілі так. Да кинь ты гранату, божухна. Granát! Чаму толькі некаторыя страляюць? Tam! Ужо адзін чел амаль ад'ехаў. Усё, разабраліся. Але адзін чел амаль проста ад'ехаў з-за таго, што яны чамусьці не стралялі. Ідзем займаем іншыя кропкі. Яны ўжо па мясцовым страляюць. Давайте спускаемся. Хутчэй, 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 хутчэй. Не хаваемся. Сэнсу ўжо ў гэтым няма. Ano. Альбо ёсць. Ці магу я зрабіць нейкую... Мы неудала знаходзімся. Давайте гэты паранены. Ты застаешься вось тут. Ці астатнія будуць. Блин. Я не удала знаходжуся. Я прям не удала знаходжуся. Počúvam. Так, ты. Займи вось так позицию. И подрыхтуйся стрелять вот Toto сюда. pôjde. Pripravený. Ты. У тебя есть нейкая... Блин, мне может быть... Можно, конечно, поспробовать было бы глубею вёску чакать, але... Ну, такое. Kryjem sa. Так, Poslouchám, pane. снайпер. Podívám se. Кинь разведку. Já by pak jel Так, кулеметчик. na čvort s ním. Подрыхтуйся Раскладам. стрелять. Так. Ano. Стрелок. Ага, можно рывок з
як на байонет, забыўся, як яна называецца, са штыком зрабіць. Гэта не тое, што мне патрэбна. Zaujímám pozici. Vaše Tak. rozkazy. Ты, Rozkazy, panie. ты ўсё яшчэ раскладваешся, Som tu. Яшчэ адзін Skryjem sa. снайпер. Насамрэч толькі за камянямі і магу схавацца, не толькі мне выбар вялікі. Rozkazy? Так, медык і снайпер. Poslouchám, pane. Блін, рэальна абмежавана проста колькасць, дзе схавацца. А гэта занадта далёка. Rozumím. Poslouchám. А вы можете не хавацца зараз? Ёсць. Мы пачалі страляць. Я спадзяюся, што яны пабегуць на кулямёты. Я вельмі спадзяюся. Вось яны выбегаюць на кулямёты. Nepřítel! Так, кому пашкодзілі? Rozumím. Ой, не. Стоп. Не рабіце гэтага загаду. Гэтага снайпера просто адвяду. Так, гранадзёраў іх няма, гранадзёр у мяне пашкоджаны, так? Вось он тут. Rozkazy? Давайте-ка медыка адправім палячыць. Je to jen Вось škrát. гэтага, каб гранадзёр быў у бяспецы. Блін, мясцовага застрэлілі. Připravenější už nebudu. Hledám kryt. Давайте хаця бы хоць як-небудзь схавацца. Снайпер хоць чым-небудзь дапаможа. Ja to nechápu. Ёсць, адбіліся. Nemali by červení ponúknuť dedinčanom pomoc? Ano, je... Што мы не так зрабілі на пагорку? Не, мы ўсё зрабілі. Чырвоныя прыйшлі знішчаць усю вёску. Мы зрабілі на пагорку... Канкрэтна, што мы зрабілі на пагорку, што па нам так не стралялі, мне падаецца перапад нейкі высокі, і я не разумею, чаму ворагі мяне тады маглі страляць. То бок я не мог страляць па ім, а яны могуць па мне. Вось гэта дзіўная сітуацыя была. Nebo možná Вось, chtěli všem таму што зараз ukázat, гэтымі co se камянямі stane, лепей když se v атрымалася. téhle občanské válce nevyberou tu správnou stranu. Kapitán Langer bude vědět, co dál. Jdeme. Presúvam sa. Počúvam. Nie, to nejde. Co se děje? Так, а што я павінен? Адпраўляцца, проста сысці. З таго, што адкрылася частка лакацыі, мы Ano. збяром прыпасы, таму што з іх магло штосьці застацца. Вось, на пагорку нейкая дзіўная лухта адбылася. Мне падаецца, проста агоня не вельмі разлічвала, што я там буду абараняцца. Хаця там настолькі відавочнае месца для абароны. Можа, засада лепей снайперам не страляць? Не, снайперам якраз таки нормально. Снайпер проста... Яны як бы не зусім прям снайпер у мяне, а як марксмены, скауты. Вось, яны проста як снайпер адзначаны. Вось. Трохі проста іншыя чаканні павінны быць. Ён дапамагае бачыць, што наперадзе без неабходнасці самому ісці ў небяспечную тэрыторыю. Ano. Так, там есть месца на выхад, але я абшукаю яшчэ вось гэту лакацыю. Jsem na cestě. Нейкі дом ёсць, можа быць, якія-небудзь прыпасы яшчэ будуць. Jako Ježa. se stalo. Вось не проста так я сюды схадзіў. Як чуў. Už jdu. Так, 10 ежы. Нормально. На пагорку яшчэ можа хоць што-небудзь быць. Сумнеюся, але мало ли. Ano. Не, нічого такого. Пачакаць-ка не, нешта адзначана, вось оно. І мне на мапе яшчэ одно месца паказвае. Тут ключ можна сабраць. Пачакайце-ка, я прадзёбаў одно месца. Я адпраўлю скаута. Мне ўсё роўна не патрэбна нічога. Мне далі доступ да складу. Скаут там сходзіць нормально. Počúvam. Астатніх просто адпраўлю бліжэй да выхаду. Где-небудзь вось сюды, напрыклад. Už idem. Вось он мой скаут. Připravenější už nebudu. Ano. Ой, зараз кончым місію, паглядзім падсумаванне і зробім невялічкі перапынак. Я паснедаю, запушчу рекламны блок, каб можна карысна хаця б скарыстацца маім сняданкам, Ale rozkazu. каб ад нас Jakoby se чапіўся stalo. Twitch часова хаця б.
Вы ведаеце эту лухту? Там бачылі, не бачылі, карацей, Twitch усім стрімерам по замаўчанню, і у вас таксама гэта налада стаіць. Дарэчы, ну, тыпу, нават калі вы просто чатерсы, так, то у вас стаіць зараз у наладах прыватнасці, што ваши штукі, якія вы пішаце, і контент, яны на гэтым будзе навучацца нейронка. Вы по замаўчанню на гэтае згодныя. Вам патрэбна ісці ў налады і здымаць гэта, каб выйсці з гэтага. І тое, гэта не поўнасцю вас пазбаўляе, каб вы разумелі. Там по правілах, па сутнасці, вы ўсё роўна частка таго, што вы робіце, яно будзе ўсё роўна на гэтым нейронка трэніравацца. Ачмураць, так? Вось так вось. Гэта датычыцца не толькі стрімераў, як бы глобальна, гэта нават вас датычыцца. Калі вас гэта цікавіць, то у наладах профіля в браузере я нашла гэта, а пайшла праверыць у апкі і не бачу. Ну вось, я думаю, толькі праз браузеры можна гэта пабачыць. Dle rozkazu. Так, ну, глобальна, тыпу, это проста рашэнне кожнага. Мне проста не падабаецца гэтае ўціхую, не мы дадаем усім, і калі вы жадаеце, вы можете адмовіцца. А людзі проста пра гэтую опцыю ніхто... Калі ты проста сядзіш на твічы і нават проста з'яўляешся невялічкім такім, тыпу, стрімерам, ты нават не даведаешся, што гэта адбываецца. Мне цікава, на халеру яна ўвогуле. Ну, тыпу, што канкрэтна яны спрабуюць тут натрэніраваць. Ось, добренька. Кончылі місію. Адзінае, мы неўдала аднаму настралялі, вось гэтаму Йозефу Мейзіку. Ось, яму прыйдзецца прыходы ходзіць прям. Ось. -1 здароўя ў гадзіну. Ну, карацей, ён будзе ў нас на адпачынку. Яго патрэбна шанаваць. Але двое з іншых кулямётчык і скаут падвысілі ўзроўні, гэта цудоўна. Вось, назначыць медалі. Медалі я не памятаю, што яны даюць. Давайте вось гэтаму назначым медальку. Вось гэтаму медальку. А, гэта дадатковы досвед. Блін. Давайте вось гэтаму. Вось он, трэці, там, 4-й ўзровень уніку. Атрымаў. Так, а, не, 3-й ўзровень атрымаў. Усё. Chief Product Officer Майк Мінтон прызнаў, што функцыя зроблена opt-out, ну, то бок, яна па замаўчанню ўключана і будзе выключана, калі вы гэтага пажадаеце. Яна зроблена так, бо калі б яна была opt-in, то бок, вам патрэбна было бы пагадзіцца на гэта і актыўна штосьці зрабіць, каб гэта зрабіць, то тады бы ніхто не пагадзіўся. Справа вось у гэтым. Тыпу, ну ладно, ну ніхто не пагадзіўся бы. Ёсць людзі, якія не супраць. І я не маю нічога супраць гэтага. Просто што мне не падабаецца гэтая лухта, што вам, тыпу, людзі, тыпу, якія пагаджаюцца, ну, людзі пагаджаюцца на кукісы, на ўсе, прымаюць усе кукісы, так, і людзі, ведаеце, раней, зараз я карацей зараз распавяду просто, у меня зараз трошки срака гарыць, трошки за сітуацыі. Раней кукі былі ва ўсіх браузерах і свабодна трэкалі ўсё што заўгодна, так? То бок, ну, літаральна я вам кажу, я гэта рабіў. Ну, тыпу, я дадаваў па запыце кліентаў, каб кукісы, якія сочаць за тым, як людзі карыстаюцца вэб-сайтамі. Гэта не было праблемай, гэта лічылася нормай нават. Вось, але потым зразумелі, што гэта таксама парушае прыватнасць людзей. І таму з-за таго, што гэта парушэнне прыватнасці было дадана, зараз на ўсіх сайтах вы бачыце гэта тыпу пагаджаюся на кукі. То бок раней гэта рабілася бескантрольна абсалютна. І тут у нас абсалютна тая ж самая сітуацыя. Прям 1 у 1. За вамі сочаць. І ведаеце, што самае жудаснае? Ладно, кукі. Кукі шчыра не такая страшная хрень. Вось. А тое, што на вашых дзеяннях, па сутнасці, вучыцца нейронка, ну, такое ўжо. Вось, это, по-моему, значна больш такая крынжовая сітуацыя. І ў выніку тут усе зноў гэта па замаўчанню дазволена. Тыпу, проста нафігачваць. І мы зараз будзем што? Зноў чакаць, тыпу, 7-8 гадоў, як было з кукамі, пакуль людзі не зразумеюць, што гэта лухта. Гэта лухта прям з першага дня. Пра кукі не ведалі ніхто, акрамя тэх спецоў і тых, каго гэта хвалявала. Разумееце? Пра шыішку ведаюць усе.
Я вельмі здзіўлены, што зараз гэтага у першы жа дзень, карацей, не з'яўляецца штука, як у цябе пытаюць кожны раз, калі ты жадаеш, нават калі ты актыўна карыстаешся сайтам, у цябе кожны раз пытаюць, а ты жадаеш дакладна, можа быць, кукі жадаеш нашы атрымаць сабе? Вось гэтая лухта, жесці нейкая просто кабзда. Зараз натрэніруюць свае мадэлі, заменіць усіх стрімераў, пойдуць яны на завод. Я за гэта не пераймаюся, на завод і так пайду. Вось. Добренька. Місію скончылі. Ну, карацей, з кукамі нейкая... З кукамі падобная сітуацыя была, але з кукамі, я кажу, пра кукі просто ніхто не ведаў. Ну, типу, рэальна, у умоўным 2008 годзе, 2009 пра існаванне кукаў, які не падтрымліваўся ўсімі браўзерамі, дарэчы. Кукі не заўсёды былі такой опцыяй. Вось. Пра гэта ведалі толькі распрацоўшчыкі, і ўсё. І выкарыстоўвалі для сваіх мэтаў. Вось. Узяць нейкі 14 год таксама не ведалі. Калі схапіліся за кукі? 10 у 17-18 годзе? 19 нават, можа быць? Ну, типу, вось гэты перыяд. Вы разумееце, амаль 10 гадоў прайшло. Вось. Просто таму, што пра кукі ніхто не ведаў. А тут прям відавочная лухта. Прям відавочная. Я не разумею, чаму ўжо не бегуць... Не, ну я, падаецца, разумею, таму што тут якраз такі ёсць зацікаўленыя бакі, якія жадаюць грошкі на гэтым зарабіць. Ну, карацей, не ведаю. Мерзнуць трошкі ад сітуацыі. Ось, не маю нічога супраць, калі вы жадаеце на гэта пагаджацца, просто мне падаецца, гэтая хрень павінна быць у адваротны бок. Я жадаю, каб на мае штукі, ну, на маім контенце трэніраваўся шыі. І ты такі, пацярыць альбо не? Калі ў цябе запытаюць гэта, они просто ўціху уключаюць штуку, пра якую я бы прапусціў, калі бы я не пабачыў пост ад Багемы. Шчыра, я бы прям прапусціў гэта, я б не заўважыў. Ось, там яна схаваная в менюшках. Хрень. Так, яшчэ адзін дзень і яшчэ адна перамога. Можа, у вас ёсць сумневы і клопаты, але на пэўны момант ўсё, што тут ёсць, гэта адчуванне трыумфу. Вы шануеце гэта адчуванне перад тым, як адправіцца назад у рэальнасць вашага немагчымага падарожжа. Вось. Атрымалі павагу ад мясцовых. А ў выніку... Ага, яны не могуць... Там ёсць негатыўны статус, і яны не могуць вярнуцца, так? Мне падаецца, мы новых атрымалі. Не? Гэта ж больш, чым адправілася. Раз, два, 3, 4, 6 мы нейк адпраўлялі, а там 7, 8. 8? Дзіўна. Йозеф Мезік, ён не можа падарожнічаць. Ну, давайте, добра. Тут паляпшэнне ёсць. А чаму я не ўпэўнены, як гэта працуе? Тыпу, я магу зараз яму даць яшчэ адзін статус, так? Ну, у сэнсе, каб ён атрымаў новую штуку. Стабілізаваць. Ён зараз гренадзір, і яму можна дадатковы навык, як бы, спецыялізацыю адкрыць. Проста самі па сабе спецыялізацыі нічога не даюць. Вось, на гэта ён не можа атрымаць, таму што яго параметры не падыходзячы. Ну, давайте, няхай будзе ў яго. Просто я баюся, што я зараз абяру яму, і я згублю нейкую штуку. Point ролі будзе згубленая. А гэта атрыбуты. Блин, можа быць, прытрымаць? Прытрымаю. Во, у Дамініка ёсць. Ён палепшыўся, і ён у нас стралок. А можна неяк... Астралог, яму патрабуе... Гэта нічога яму не дае, насамрэч. Recoil control. Блин, там нейкія навыкі тыпу паляпшаюцца, але я не бачу, як яму гэта карысна будзе. Ну, давайте, ну, яго спрытнасць як бы неблагая. Не, давайте вось харызму просто падвысім. Я не ведаю, будзе бардам. Што за гульня? Гульня Last Train Home. Гэта сумесь паміж Frostpunk і Commandos, як бы гэта не гучала. Мы падарожнічаем на цягніку скрозь расійскую імперыю падчас рэвалюцыі і спрабуем дабрацца дадому. Мы гуляем за чэхаславацкі рэгіён. У нас не хапае прыпасаў, не хапае набояў, у нас не хапае, ну, абмежаваная колькасць рэсурсаў і прыняцце рашэнняў, што мы робім у пазіцыях. Пры гэтым час ад часу мы удзельнічаем у бойках
і у выніку дапамагаем сваім салдатам, ну, як бы сочым за станам усіх салдат, таму што паранены салдат. У мяне, напрыклад, зараз цэлая група не можа вярнуцца да цягніка, на якім мы падарожнічаем поўнасцю. Вось яна група закрасла у вёсцы Чарнабаева. Вось, а мой цягнік у Ряжске стаіць. І вось я не магу зараз адправіць, таму што падчас бойкі я неўдала паставіў свайго гренадзіра, ён зараз паранены, і яму спрабуюць аказаць дапамогу. Яго мала здароўя, ён не можа падарожнічаць. Я спадзяюся, што будзе нармальна, але паглядзім. О, дарэчы, блин, гэтымі штукамі можна перкі прыбіраць неўдалыя. Пачакайце-ка, дзе там? Это отряд, окей. Дзе у мне ўсе? Блин, дзесьці быў спіс типу усіх. Это не бачу. Вось яны, салдаты. Я не магу. Ага, это інтэлект я атрымаў. Добра. Яго ролі ёсць, і гэтых пунктаў няма. Ну, яны стомленыя, мне прям салдаты ўжо маль разваливаются. Так, скаут. І можа быць якую-небудзь ролю падбіраць, якая будзе разам працаваць файна. Можна ж даваць і розныя дадатковыя, типу інжынеры, там вось іншае. І міксаваць класы яшчэ. Рапідыум не знайшлі. Ну, кабзда. Чым мы займаемся ўвогуле? Давайте інжынерам няхай будзе. Блин, хаця з іншага боку. Я просто не ўпэўнены вось наконт гэтага. У яго і так ёсць стабілізаваць здольнасць. А няхай інжынерам будзе. Я можа лухту нейкую раблю, я просто не ўпэўнены, што тут з білдамі збіраць персонажаў. Вось. Фітнес, у яго з'явіўся спринт. І мы яму падвысім, ён у нас кулямётчык, так? Вось гэты фітнес яму патрэбна. Таму што ён будзе, яму патрэбна здаравенны кулямёт стрымліваць, каб ён нармальна страляў ім. Яму таксама 8. Подвысить, оп, пацвердзіць. Ёсць яшчэ хто з пунктамі невытарчанымі? Вось ты. Я ў цябе таксама не прыдумаў, што зрабіць. Давайте стралок няхай будзе. Яно неяк не тое, каб дапамагае адно аднаму, але няхай будзе. О, блин, нормально так ролі адчынілася. Баявы медык. Можна ёй дадаць роль інжынера. Просто я вось не вельмі разумею у сэнсе ну, вось гэтага аб'яднання нейкіх перкаў адначасова. Таму што ролю персонаж выконвае толькі адну ў атрадзе. Хаця з іншага боку, гэта лагічна. То бок, калі мне не хапае якой-небудзь ролі, мне варта мець такую нейкую камбінацыю, скажем так. Так, там скауты гэта недаступны ў любом выпадку. Стралок, можа быць, гренадзёр, што-небудзь такое. Давайте стралок, он нейкі дефолтны прям атрымліваецца. Ось, потому что я не думаю, что я буду часто переключать, ведаючы сябе, я не часто буду переключать баявыя ролі ў персонажаў. Ну, я не буду прям гэтым займацца. Не, давайте гэта прытрымаем. Просто не прытрымаю. Хаця з іншага, вось гэта кулямётчык. Тут я возьму кулямётчык больш разнастайна. Вось, повар у нас можа быць дадатковы чал. Хаця з іншага боку, мне падаецца, трэба гэта ўлічваць тады, калі ў мяне прям мала людзей. Блин, яны ўсе паранены нейкі. Не, гэта стомленыя паранены. Чат, глядзіце, зараз невялічкі перапынак. Літаральна хвілінак 10 я яшчэ рэкламны блок пастаўлю, я паснедаю. Вось, і будзем працягваць далей. Нас чакае наперадзе, з-за таго, што у нас паранены атрад, чалавек у першым атрадзе, яны не могуць вярнуцца з вёскі, і прыйдзецца іх чакаць даўжэй. І потым рулетка, праўда. Нас чакае наперадзе. У нас першы атрад не можа вярнуцца, таму што там паранены ёсць наш гренадзір, якога падстрэлілі моцна. Вось, і нам прыйдзецца пачакаць, пакуль ён адужае ў вёсцы і вернецца назад да цягніка. Я, можа быць, падрыхтуюся і буду адправляць іншыя атрады, каб уже разведваць наперад. Але па сутнасці наш шлях далей да Пензы яшчэ доўгі. І ў нас не хопіць паліва, што самае цікавае. Кончивается голосование, глядите, зверху з'явіўся таймер. Я не буду зараз ставить оверлей на перапынак. У вас... у нас же не рулетка на сёння. Выбачаюся, у нас сёння не рулетка. У нас сёння топ-1.
Я просто мне гэту вось штуку пераналаджваць патрэбна было. Я таму не рулетка. У нас справа зверху есть спіс галасавання, можна галасаваць за гульні, і сёння у нас пераможа тое, што на самым першым месцы. У гэтым будзем гуляць заўтра. Зараз у нас актыўна ідзе гэты і наступны тыдзень мы будзем гуляць выключна па галасаванню, то бок гэтая гульня, напрыклад, па галасаванню таксама. Вось, заўтра мы будзем гуляць у тое, што будзе у топ-1, калі таймер скончыцца. Я спецыяльна не змяняю вам оверлей, і я нават рэкламны блок можа ставіць не буду, каб у вас быў спакойны час пагаласаваць, пазакідваць пункты. Галасаваць можна праз кофе, можна за пункты канала, якія ў вас ёсць пад гэтым самым. Пад чатам пункты канала у меня дайсікі, іх тыркаеце і закідваеце на што жадаеце. Добренько. Мне зараз перапынак, і я дзесьці пад канец, альбо пад канец галасавання выскачу, каб абвясціць пераможцу, альбо што-небудзь такое. Хутка буду. Overlord 2.
Return of the Obra Dinn. Return of the Obra Dinn. Return of the Obra Dinn. Return of the Ralef, Smakna Yesai.
Так, я вернулся. Есть у нас пераможца. На завтра у нас Lucky Tower Ultimate 59 730 на ёй было. Гэта значыць, што пятніцу, як звычайна, по нашаму раскладу, гуляем у яе. Пры гэтым у нас яшчэ, калі у нас абіраецца топ-1, у нас вылетае адна гульня з спіса, за якую не галасавалі даўжэй за ўсё. На гэты раз у нас была, што у нас там быў, прагляд анімэ, 1030 на ёй было. Пункты з яе размеркаваліся па іншых гульнях гэтага ж чалавека. Бачу, танчык галасавала, і на яе іншыя варыянты праскідалася ўсё раўнаважна. Ну вось, добранька. Завтра идем шукать принцессу. Так, мы уже гуляли у Lucky Tower Ultimate, она дурненькая такая, гуня веселая. Вось, будем у яе гуляць. Нагадываю, что гэты тыдзень у нас, па сутнасці, рулеткавы тыдзень як бы падскончыўся. Наступны тыдзень у нас будзе поўнасцю па топ-1. Таму у нас вельмі падчысціцца і хвост наш з тых гулень, за якія даўно не галасавалі, і падчысціцца яшчэ і тое, што у нас у пачатку. Вось, была дыверсія? Якая дыверсія? Дзе? Я штосьці пропусціў. Я бачыў паведамленне, я толькі адыходзіў літаральна за секунд 20 до канца галасавання, каб вадзічкі сабе наліць. Вось. Глядзіце. Так, перамагла Lucky Tower Ultimate. Вось, глядзіце, на наступным тыдні поўнасцю топ-1, то кожны дзень мы будзем, зноў жа у нас 2 тыдні атрымліваецца па галасаванню, вось гэты, один тыдзень уже прайшоў амаль. Застаецца яшчэ адзін. Потым, я толькі зараз гэта кажу, чацвер таксама топ-1, так? Ну, тыпу, увесь тыдзень будзе. Прям цалкам да самай пятніцы. Правет анімэ ў спісе, гэта была дыверсія. Ну, окей. Ну, дыверсія сама па сабе скончылася у выніку. Глядзіце, якая яшчэ штука. Праз тыдзень у мяне будзе в отпуск, і я жадаю трошкі пакатацца, і пастрыміць у мяне магчымасці не будзе. Ось, я паеду ў іншы горад, і таму у мяне не будзе проста магчымасці ніяк стрыміць, таму цэлы тыдзень пасля тыдня, пасля наступнага тыдня, гэта атрымліваецца з 24-га, там тыдзень вы без мяне, зусім. Мне падаецца, я ўпершыню за 2 гады ўвогуле беру такі доўгі перапынак на стрымах. Вось. Мог бы як магіччык. Я не гатовы да такога. Я жадаю канкрэтна прям просто тыпу уставаць у той час, калі пажадаю. Тыпу вось так вось прыкладна. Так што не. З 24-га, там я не памятаю па якую дату будзе тыдзень, і на тым тыдні не будзе увогуле стрымоў. Я думаю, я якраз таки буду вяртацца у... Няхай, дайце-ка я дату скажу, каб і дакладней. Вось, 31-га. Вось, з 31 жніўня я, па сутнасці, першае, што буду рабіць, гэта будзем якраз таки кантрол пачынаць праходзіць. У нас будзе поўнае праходжанне контрола ад пачатку да канца. Вось, то бок панядзелак, аўторак, серада мы гуляем у кантрол, чацвер, пятніца, як звычайна, застаецца на галасаванне. У чацвер тое, што выпало на рулетцы, у пятніцу тое, што было абрана як топ-1. Вось. Солодзенькі сон 4 гадзіны. Не, ну тыпу, калі б я мог наладзіць, то наладзіў бы, каб каты стрыміліся цэлы дзень хоць вам, але такое тэхнічна складана пакуль. Пра гэта гаворкі не ідзе. Добранька. На гэтым ідзем далей, я думаю. Так? Мы у нас, па сутнасці, ёсць... Вяртаемся да таго, што у нас адбываецца. Наш першы атрад паранены. Зараз я здыму з паўзы. Ён паранены. Яны могуць вяртацца. Проста што яны павольна будуць гэта рабіць. Так? Добра, чакаем іх вяртання. Так, няма ніякай рызыкі хваробы. Добра, няхай ідуць дадому. Так, там не можа. Гэта сама, калі гульнявы TTS, ён на англійскай, ён не умее ў кірыліцу. Дык мало таго, што мы без цябе, дык яшчэ ты без нас. Так. Трагедыя. Паранены атрад. Мне падаецца, яны прям запаволеныя, не? Я бы чакаў, што яны хутчэй вярнуцца ў горад. Што там з першым? Гэта ёсць першы атрад. Другі атрад. Його зараз не хапае людзей у другого атраду. Я зараз адпраўлю, можа, больш кагосьці падыходзячых. Мне патрэбны людзі, якія будуць мець перкі на абшукванне закінутых вёсак. Я зараз буду збіраць каманду спецыяльна для збору ресурсаў.
Таму што вось гэта, пакуль мы, ну, лечымся і там адпраўляемся. Нарэчы, можна выехаць з гораду. Мне ж нішто не перашкаджае, правильно? Гандляр... О, яны тканіну прадаюць. Мне патрэбна тканіна. А, тут усяго 5. Ну, хаця бы штосьці. Давайте тканіну возьмем. Угу. Так. Усё. Нормально. Тканіна у нас ёсць 265. Мы можем зараз паляпшэннем цягніка заняцца. З паляпшэннем... Але перад гэтым мы адправім атрад. Мы збіраем новы атрад нейкі. Вось ім... Так, я не жадаю яго дисбандіць, я жадаю яго па... Гэта самае. Пазмяняць. Так, сюды мне не хапае. Давайте нават тыя, хто ваенныя, толькі мне цікава перкі. Ранг, мораль, стаміна. Sweet dreams. Я так думаю, што гэта не гульня, так? Sweet dreams. Давайте, давайте. Нам патрэбны людзі, якія лепей за ўсё. Вось. Вось гэты чел нам падыдзе. А, ён... Это ён і быў. Так? Давайте, няхай будзе снайперам, ён лепей дае рады. Потым... Увогуле ўсе, усіх салдатаў. І шукаем зараз тых, хто не працуе ў цягніку. Так, это працаўнікі цягніка. Вось у нас стомленыя людзі. Блин, яны ўсе стомленыя з таго атраду. Прям усе стомленыя. А мне бы паляўнічых адправіць вось такіх людзей. Ведаеце, што мы зараз займемся якраз такі паляпшэннем цягніка у першую чаргу, а потым ужо будзем глядзець нешта іншае. Па-першае, сама неўдалая вось гэтая частка цягніка, гэты вагон, самая дрэнная ў яго абставіны, там людзі ледзь некамфортна ім, карацей, там. Так, мы палепшым, каб ім было прасцей адпачываць, я назначыў. Вольных людзей у мяне няма проста, так? А можна кагосьці з баявых атрадаў? Вось ты. Займайся. Трошкі павольна будзе, але я нікуды не спяшаюся, мне патрэбны адпачынак людзям. Пытанне з гэтым. Вось, колькі аднаўляецца здароўе і мараль, калі чалавек тут адпачывае. І гэта стаміна. Зразумеў. То бок тут здароўе і мараль выключна, калі камфорт дадаю. Мне патрэбна прям моцна палепшыць, каб яны яшчэ і... Не толькі здароўе і мараль, але яшчэ было і стаміна хутчэй аднаўлялася. Дадатковае месца для жытла. А колькі ў мяне... Мне хапае яшчэ? О, у мяне няма месца ў цягніку. У мяне ўсё забіта. Калі бы нават я бы хацеў набраць яшчэ дадатковых людзей, мне проста літаральна для іх месца няма. Мне патрэбна вырашаць гэтую праблему. Трэба трымаць дадатковае месца. Але гэта патрабуе яшчэ дадаткова дрэва. Добра. У мяне ёсць людзі, якія будуць карысныя адправіць іх у гэтым. А чаму менш іх стала? Я ж адпраўляў кагосьці, не? Там рэальна быў яшчэ адзін дадатковы чэл. Няма баявой ролі ў гэтага. А ты ў іншых атрадах. В першым атрадзе адпачываем. І гэта паранены ўвогуле. Мне патрэбна сюды перанаправіць. Мне тут ёсць баявы медык. Мне патрэбны кулямётчык у ідэале. Вось гэты кулямётчык. Ян Марэцак. Марэчак, не ўпэўнены, як па-чэшскі чытаць. Блин. Можа быць, варта... Хаця з іншага боку, у мяне самыя крутыя чэлы якраз такі працуюць. Йозеф... Добра, Йозеф якраз такі не адправіць яго. У каго там баявой ролі няма? Вось у гэтага. Я не ўпэўнены, што мне зараз зрабіць такога. Мне патрэбны кулямётчыкі ў гэтым атрадзе. Таму ты адпраўляешся сюды. У гэты атрад. І мне бы няблага, каб тут быў паляўнічы. Чэл з перкам паляўнічы. Максіміліан Драб. Вось ты.
Яшчэ один снайпер. Вось так. З лясоў і... А вось гэтае, што улічваецца? Паваліць дрэвы, Тімберленд. Мне было бы файна, конечно, мне дрэва патрэбна якраз таки тое, што ад мяне і хацелася б. Я магу яшчэ каго-небудзь дадаць сюды? Гульня была абрана. Так, у нас Lucky Tower Ultimate. Завтра будем за дурненькага нашага героя бегаць па вежы і шукаць прынцэсу сваю. Ладно, не прынцэсу, мы там до самага нізу спрабуем гэтай вежы дабрацца. Так, гэта ўсё лухта. Это не вельмі важна. Блин, давайте усе солдаты зноў вяртаемся. Это уже назначаныя. Я не бачу кагосьці. Хто ты? Хутчэй стаміну аднаўляе, калі адпачывае. Трывалыя, трэніраваныя, гэта ўсё не тое. Моцная воля. Нейкі хтосьці з закінутых паселішчаў дадатковыя рэсурсы. Вось гэтая Магдалена, можна яе адправіць. Так. Просто можна было бы літаральна назначыць, што у нас ёсць атрад, які здабывае рэсурсы, хаця час ад часу патрэбна, каб усе здабывалі рэсурсы. Блин, добра, чакаем. Мне патрэбна аднаўленне каманды, таму што яны ўсе стомленыя. А дзе там гэты чэл паранены? Вось он. Аднаўляе здароўе. Прысе. Ох, ён доўга будзе аднаўляцца. Яго можна са складаў прыбіраць проста, таму што інакш нічога мы не дачакаемся да яго. Есть яшчэ што-небудзь, што я магу... Прыбіранне пацукоў можа згенераваць трошкі ежы. На Lucky Tower Ultimate яна яшчэ мы не пагулялі ў яе, ўжо адпраўляецца. Добра, дзякую. Добра, адпейсайк. Адпейсайк. Вось яно так. Так я разумею. Ну, часткова, наколькі гэта магчыма. Можа, давайте узмацнім якія-небудзь часткі. Трываласць танней будзе рамантаваць на 50%. Давайте. Цягнік, я прям лакаматыву, ён прям важная. Гэта 30 метала патрабуе. А не занадта ли? З іншага боку, а яго можна абодва гэтае паляпшэнне зрабіць, я так спадзяюся. Давайте вось гэта зробім. Ёсць у нас вольныя працаўнікі? Не? У нас няма вольных працаўнікаў. Пастаім пакуль ремонтам ну, не ремонтам, а апгрейдам увогуле составу займемся. Вось, зараз павінен быў з'явіцца чалавек вольны, не? У нас няма вольнага чалавека. А хто у нас нічым не займаецца зараз? Давайте, пакуль ноч глыбокая, хтосьці ды можа тут працаваць. Вось ты. А ён ўжо апгрейдам займаецца. Чакайце-ка, я нешта не зразумеў. Якімі апгрейдамі вы тут займаецеся? А, тут ёсць днём праца. Зразумеў. Просто праца над апгрейдамі она такая рэдкая, што, можа быць, мы зараз назначым іх жа вось гэтага. Вось так. Адзін уночы, адзін днём будзе працаваць. Всё нормально. Памяняліся. З іншага боку, можна яшчэ было бы ім чалавека дадаць. Просто апгрейдамі займацца, тут я не кожны дзень апгрейдамі займаюся. Давайте больш людзей сюда наганяем. Хоць людзі ў цягніку падстомяцца, але гэта не такая бяда. Так, не, я над днём зараз апгрейдам займаецца. Вось гэты чал. А можна, типу, 2 смены? Не, ладно, 2 смены занадта жорстка. Мне падаецца, зараз косяк зрабіў. Так, я трохі накосячыў. Ну да ладно, неважно, я зараз за ноч. І все равно мы нікуды не едзем, я магу назначыць дадатковых людзей на працу. Калі наши персонажы там адпачнуць.
У меня есть такое адчуванне, што я магу назначыць менш людзей. А не, мне патрэбна, каб людзей у дзень і ноч маглі працаваць, так. Так, сюды у нас... Хто у нас не заняты? Не заняты. У нас быў... не стаміна, не мараль, не ранг. Дзе гэты чэл? Я толькі што яго бачыў. Мне яго просто па эфектыўнасці хацелася б адсартаваць працаўнікоў. Так. Мне патрэбны вольны чэл. Вось он. Ян Мацерек. Вось ты. Падаецца, ўсё я зрабіў. Ну што там? Другі атрад. Вы гатовы на выхад? Мне падаецца, ёсць. Хто-небудзь яшчэ з навыкамі, перкамі, якія могуць быць карысныя на здабычы. Вось гэты Краус ёсць, Альфред. Але ён у той жа момант займаецца нашым цягніком. Ладно, у нас уже ёсць людзі з перкамі. Давайте другі атрад адпраўляем. Паляпшэнне цягніка скончана. Адпраўляемся далей са станцыі, і я пад'еду вось сюды, і тут спынюся. 3 салдаты, якія нічым не занятыя. Можа быць і добра. Пачакайце-ка. Ладно, у меня 3 незанятых салдаты, гэта трошки дзіўна. Я бы чакаў, што будуць. Можа быць, гэта тыя, хто ремонтамі займаўся там. Стомленыя, параненыя. Так, вось гэтая вёска Бурменка. Калі ласка, даследуйце вёску. Працягваем падарожжа нашае. Таму што, па сутнасці, гэты атрад будзе зараз займацца тым, што здабываць усе рэсурсы. Ежы яшчэ на 3 дні. Нормально. З палівам толькі праблема. Паліва супер асцярожнае карыстаю. Можа быць, зараз паглядзім, ці ёсць у мяне генератор персаў 5Е24 году. Я не, мне можа быць і ёсць. Ён у мяне ёсць, але ён на D&D Beyond. З-за таго, што у меня кнігі набытыя, я магу спакойна генераваць персаў там. Ось, просто што я рэдка гэта раблю апошнім часам. Неабходнасці няма. Так, незанятыя людзі. Можам нагенерыць пасля стрыма. Напішы мне, калі ласка, і паглядзім. Я не... Ну, можа, час будзе так. Все нормально, падаецца, там ніякіх навыкаў, нічога не... Я хацеў, вось, я хацеў цягнік, паляпшэнне. Вось гэтая частка. Вось, 170 металу. Моц локаматыву. О! Гэта што значыць? Што такое локаматив strength? Гэта тыпу, наколькі хутка ён рухаецца? Таму што я бы хацеў такое. Вось гэту падтрымку можна яшчэ. Верагоднасць таго, што ён паламаецца, знізіцца. Вось, максімальная хуткасць падвышаецца, але мне столькі металу патрэбна ў гэта ўбухаць, просто жесть. Хаця мне падаецца, гэта самае адэкватнае, што можам зрабіць мы. Давайте прытрымаем метал. Просто мне ёсць магчымасць будзе палепшыць яшчэ локаматыў. Гэта файна. Справаздача. Закінутая вёска. Так. Старая вопратка. Піранкі. Добра, зразумеў. То бок у нас, па сутнасці, тканіны зараз дадуць. Так? 67 тканіны. Нормально. Таксама вельмі карысна, мне тканіны крыху не хапаем. Другі атрад. Вы падарожнічаеце, калі ласка, на поўнач у вось гэты лес. Першы атрад яшчэ адзін чел прыходзіць у сябе, а астатнія проста стомленыя. Можна, дарэчы, было бы назначыць ім яшчэ людзей. У нас не заняты ёсць. Вось ты, Пётр Міндас. Ты і ты. Як снайпер, мне падаецца. Скаут, калі дакладна. Ось, скаут. Ось усё. Назначыў.
У нас у выніку, в прынцыпе, першы атрад нармальны такі па колькасці. А што з другім атрадам? Ён жа значна меншы. Тут у нас усяго 6 чалавек, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, в прынцыпе, у мяне першы гэта ударны якраз такі атрад, які ў асноўным канцэнтруецца на баявых задачах. У іх не тое, каб шмат перкаў і якраз такі, каб што-небудзь абшукаць. Хаця яны могуць пайсці ў вёску. Я мог бы зняць гэтага чэла, вось гэтага, Йозефа. Так, давайте яму ролю яшчэ нейкую дадзім. Не тое, каб шмат роляў ён можа прыняць. Добра. Будем чакаць другога атрада, пакуль ён не вернецца, таму што першы я не вельмі бачу сэнса. Можна, конечно, Йозефа прыбраць, але астатнія просто стомленыя ў гэтым атрадзе. Я іх пазней адпраўлю ў вёску, каб пагандляваць. Там яны будуць гандляваць у асноўным ежай, але можа быць штосьці карыснае яшчэ будзе. Оп, наступны дзень. Праблема з ежай, ну як, мне, ў прынцыпе, па ежы баланс нармальны, і ў мяне хапае вось гэта атрад даволі неблага заробіць яшчэ на возеры ежы дадаткова. Так, давайте паскорым, можа, час. Не тое. Оп, чакаем. Ось яны прыйшлі. Так, здабыча. Накладывай, майор. Мы знайшлі і павалілі некалькі добрых дрэваў. Оп. Вось і ўсё, па сутнасці. 99 дрэва. Мне на нейкае паляпшэнне не хапала якраз такі дрэва. Давайте паглядзім. Можа быць, зараз прям нейкае паляпшэнне зробім. У мяне шмат тканіны. Можа быць, мы можам сабе прыпасы альбо што-небудзь такое палепшыць. Больш паліц, 2000 дадатковага месца. Верагоднасць таго, што у нас пацукоў завядзецца яшчэ мацней. Ну, тыпу, паляпшэнне, прям паляпшэнне. І пазбаўленне ад пацукоў з некаторой верагоднасцю дае ежу. Можна там збіраць нават трошкі пацучкоў. Але мяне цікавіць, мне патрэбна зараз зрабіць дадатковае месца для таго, каб ім было дзе жыць. Таму што, калі я вырашу дадаць сюды яшчэ дадатковых людзей, у мяне іх проста не будзе. Давайте вось гэты Альфред Кранц з першага атраду. Няхай ён займаецца працай. В прынцыпе, людзей з першага атраду можна парачку выставіць. Няхай яны паляпшэннямі займаюцца. Вось гэта. Яны там даволі хутка зробяць паляпшэнне. Так, атрад. Вы скончылі, адпраўляйцеся ў высокае. Ёсць. Няхай падарожнічаюць. Так, з гэтым амаль скончылі. Можа быць... Так, у нас дадатковыя ложкі з'явіліся. Цудоўна. Трошкі больш людзей. Яшчэ 3 дадатковых можам прыняць. Ці больше мне... Ці спатрэбіцца мне больш? Зараз жа. Давайте паглядзім, я на паузу пастаўлю. Дадатковае месца. 100 дрэва. У нас такога проста няма. І утульнасць месца не палепшыць. Што мы можам, гэта ў гэтым жа месцы паставіць уцяпленне. Нам патрэбна рыхтавацца да зімы. Але гэта можа быць уцяпленне сцен лепей зрабіць. Таму што я не жадаю зараз паліць. Лепей проста пакуль прыпасы ёсць. Хаця з іншага боку я не змогу сабе дазволіць так шмат. Давайте уцяпленне паставім па ўсім, таму што хутка зіма, і мы будзем мець праблемы. 1, 2, 3. Я вас раздзялю. Незаняты чэл сюды, і сюды яшчэ адзін, які-небудзь з военных. Ось. Па сутнасці, першы атрад па крыху разабралі на людзей, якія проста будуць працаваць над цягніком. Ці стаюцца мне яшчэ рэсурсы на што-небудзь, якое-небудзь яшчэ паляпшэнне. Давайте зробім вось гэтае паляпшэнне, якое будзе даваць прыпасы за пасушкоў. Военны нейкі, вось ты. Разбіраем першы атрад, пакуль ён усё роўна не баяздольны. Няхай яны займаюцца паляпшэннямі. Мой кіраўнік вырваўся ў отпуск. Мне страшна. У сэнсе. Ён будзе працаваць яшчэ больш? Таму што па тваіх гісторыях выглядае, што прыкладна так і будзе. Дадатковае месца яшчэ. Даволі таннае. Яно, дарэчы, даволі таннае. І мы можам, в прынцыпе, паставіць яго. Так.
Вёска высокая, закинутая вёска. Доследовать. А глядите, якая ласка. А мы пакуль займаемся тым, што ўцяпляем сабе цягнік. Припасы з пацушкоў будем обмениваться з кадошкамі. Літаральна так. Прыкладна. Амаль. Угу. Будзе дадатковая ежа. Калі на пацукі завядуцца. Яго выпусцілі з ноутбукам. А божахна. Гэта як? Нічога не ведаю, гэта ўсё лухта. Гэта не адпачынак. Гэта не адпачынак. Я лічу, што гэта не з'яўляецца адпачынкам. Так, перапынак. Таму што яны дабраліся да горада і ўжо ўсё абшукалі. Закінутыя вёскі. Была кузніца. Добра. Будзе прыпасы і яшчэ хованкай была. Там былі грошы схаваныя. Няблага. 6600 грошай і нармальненька. Будем карыстацца. Так, і засталося апошняе месца недагледжанае. Як ты вы другі атрад? У вас нормально? Мало стаміны, так? Реально, прям настолько мало? Я могу информацию об отраде поглядеть? А, некоторые из них просто абсолютно валятся уже с ног. Я могу вас поспытать это зрабіць? Блин, они будут просто ни об чым. Не, мне патрэбна, каб яны гэта агледзелі. Я не магу затрымлівацца на супер доўга. Атрад адпраўляйцеся. Ага, яны поўнасцю разваляцца перад тым, як дабяруцца. Добра, тады адпраўляем іх дадому просто. Няхай адпачываюць. Яны прям супер стомяцца. Але выбару няма. Так, вось яны. Поўнасцю ўжо ледзь трымаюцца. За гэта ў іх упала мараль. Але гэта адзінае наступства, якое я пакуль бачу. Не тое, каб нешта крытычнае. Добра. Яны вернуцца на цягнік. У мяне абодва атрады занадта стомленыя альбо пашкоджаныя. Мне зараз па сутнасці няма каго адпраўляць. Я магу тэарэтычна скінуць некалькі вось гэтых людзей адправіць адпачываць. Так, ён паляўнічы, пазбавімся паляўнічага. І ты. І па сутнасці у нас другі атрад, хоць і ў меншым саставе, але можа адпраўляцца далей. Ён скінуў людзей, каб яны адпачывалі. Давайте, вы яшчэ больш свежыя. Ідзіце сюды. На возера і палавіце рыбы. Пакуль я займаюся далей апгрейдам свайго цягніка. Пакуль яшчэ дзень, яны актыўна будуць працаваць. Добра. Ось, тут скончана. Ёсць паляпшэнне. Угу. Можа яшчэ паліць тут зрабіць? Дадатковые 2000 дадатковага месца. Не тое, каб я страдаю за недахопу месца. Давайте яшчэ менш верагоднасць таго, што пацукі завядуцца, таму што я баюся таго, што мяне наступіць голад і я просто не змагу існаваць тут. Я за гэта вельмі пераймаюся. Так, ты можаш не займацца ўжо гэтым. Здымаем яго з гэтай працы. Дапамагі лепей яшчэ пасткі паставіць сюды. Хто не заняты ў нас? Павінен быць адзін не заняты. Вось ты. Ось. Стоўна? Якраз дайшлі да города. Не да города, да вёскі. Блін, у нас няма падыходзячага паляўнічага. Ну да ладно, як пашчасціла. Там не было паляўнічага, я хутчэй за ўсё адправіў у... Я падумаў, што паляўнічы не спатрэбіцца. Моя памылка. Яны там 2 гадзіны на возеры правядуць. Так, прыходзяць у сябе. Аднаўляюцца. Пакрысе. Так, давайте-ка здымаем людзей, якія тут ремонтамі і паляпшэннямі займаюцца. Таму што гэта губленне часу для іх просто зараз. Вось, няхай яны палепшаць гэтую частку цягніка.
Дрэва, тканіна, збірай плашкі DDR5 і відэакарткі. Дык рана яшчэ. Не тая эпоха. Яны не тое збіраюць. Бачылі відос, карацей, я не ведаю ў інтэрнэце, чэл з планкі DDR5 здабывае золата. Вось, карацей, просто, ну, типу, сцёсвае паверхню золотую і, типу, ну, на контактах. І, типу, золото сабе здабывае такім чынам. Калі сама планка ў разы даражэй, чым тое золото, якое ён там здабыў. Арыгінальна. Так, 2,7 дні. Зараз на гэтым возеры якраз таки мы павінны адыграцца па ежы, тое, што мы зараз спыніліся. Вось. Каміль налавіў шмат рыбы. І мы яшчэ сабралі дадаткова раслін. Уніка у нас ёсць дадаткова яшчэ чым лячыцца, калі прыхварэе хто. Ежы, правда, не так шмат. Калі б у нас быў яшчэ ў атрадзе паляўнічы, было бы лепей. Там, блин, лагер чырвонай арміі наперадзе. Трэба быць асцярожным. В сэнсе таго, што яны... Я сам павінен палезці ў іх бойку з імі, але гэта не тое, што я хацеў бы зараз. Так, з ежай разабраліся. Па сутнасці. У мяне гатова. Я магу, ў прынцыпе, адпраўляцца далей. Я думаю, што наступны прыпынак вось тут будзе. 38. Паехалі. Атрад за мной паспее яшчэ. Так? Альбо не паспее. Мне падаецца, не паспее, трэба прыпыніцца. Давайте пачакаем іх. Калі ён яе ўзяў па кошце дома. У сэнсе. Што за кошт дома? Гэта... Анна? Дамы у нас танныя зараз сталі? Альбо што? Мы отправляемся сюды, новая кропка, и там будет лагерь Червоной армии. Лома. Все, я подумал, таки думаю, не кошт дома. Ну, нормально так. Не, конечно, калі ён по кошту лома ўзяў. Калі яны не працоўныя, то як бы лухта, але ўсё роўно перапрадаць было бы даражэй, ну, калі яна працоўная. Звычайная халера, насамрэч. Тыя, хто раскурочваюць старыя жалезкі дзеля каштоўных металаў, час часу знішчаюць даволі дарагія рэдкія кампаненты, не ведаючы таго, просто каб трымаць нейкія 000, якой платаныя. Угу. Мне вельмі стомленыя атрады. Ой, 6 солдат готовы на подвышение. Так. Павел Поляцик. А у тебя есть кулеметчик, так? Ему, конечно, далей... Блин. Просто гэтыя ўсе перкі, яны быццам бы... Не аб чым. Типу, ім просто так. Ця з іншага боку, яны, по-моему, даюць штосьці, так? Уплывае на максімальнае здароўе, пашкоджанне. Усё, я не туды глядзеў. Я ідыёт. Я зразумеў. Я просто не туды глядзеў весь гэты час. Трэба глядзець яшчэ на параметры, якія будуць карысныя. Таму што я глядзеў толькі на знізу, на якія перкі ўплывае, але гэта на перазарадкі, на нацэльванне, максімальнае здароўе, вось гэта ўсё ўплывае. Так, гэты у нас... Ён у нас... Хто ўвогуле? Барталамей? Медык. Так. Правильно зразумеў? Так, ён баявы медык. Яму спатрэбіцца. Ёсць тут інтэлект, вось. Інжынеры, нейкія баявыя здольнасці. Хуткасць лячэння падвышае. Воля, крытычнае здароўе, эфектыўнасць працы, некаторыя баявыя здольнасці. Давайте інтэлект яму. Няхай будзе так. Я ад медыка чакаю тое, што ён у асноўным будзе дапамагаць лячыць у першую чаргу. Праца як інжынер. Ён, дарэчы, з яго неблагі кук павінен атрымацца, толькі ў яго спрытнасці не хапае. Давайте прытрымаем пакуль ролю яму. Так, ты у нас атрымаў другі ўзровень гренадзіра. Што табе на гренадзіра патрэбна? Я так разумею, вось гэта фітнес, таму што далей дыстанцыя гранат будзе. Далей. Оп. Гренадзір і кулямётчык я бы хацеў. Машинганнер. Вось. Цудоўна.
І то, і другое, яно там перасякаюцца плюс-мінус здольнасці. Так. Ты стаў лепей працаўніком. Для працаўніка вось гэта воркер, ён не тое, каб штосьці ўплывае. Так. Work efficiency of workers, то бок фітнес-спасобнасці амаль паўсюль дапамагае. Лекараў і інжынераў, а ён якраз таки, ён просто воркер, так? Давайте воркер тады. Я мог, каб ён на... Ось, давайте фітнес яшчэ вышэй. І ён зараз тады таксама можа стаць кулямётчыкам. Кулямётчыкі просто вельмі крутая штука, калі вы можете паставіць удала кулямётчыка, ён прям кайфовы. Так, ты у нас завышэнне. І ты у нас працаўнік там. Давайте вам просто звычайнага сталка дадзім і дадзім яму базавыя нейкія штукі. О, блин, не інтэлект, а спрытнасць вось. Наколькі добра цэліцца, іншая. Ёсць. Так, і апошні застаўся непалепшаны. Ён у нас трошки стомлены зараз. Ён адначасовы інжынер і працаўнік, і пры гэтым скаунт. Давайте яму хуткасць перазарадкі, наколькі прыцэльваецца. Давайте спрытнасць. Ок, у нас па сутнасці ёсць. Цягнік далей едзе. У нас шмат стомленых. О, паляпшэнне ролі яшчэ. Окей, заявілася. Паранены, ты калі у нас у сябе прыйдзеш? О, яшчэ далёка. Калі ён узнікае? Здымаецца, калі яго здароўе вышэй за 80%. Калі ён зноў опусціцца до 25%, то ён будзе вельмі... Ну, тыпу, яму вельмі балюча будзе. Тады мы гэтага рабіць не будзем. Так. Мы приехали. У нас, по сутнасці, ёсць лес, у якім можна паляваннем заняцца вось тут. І навокал пабегаць. Але у мяне вельмі абмежаваны атрад, і яны ўсе стомленыя. Прям усе стомленыя, вельмі дрэнна. Першы атрад, давайте з яго выкінем людзей. Блин, а ў прынцыпе то што я зраблю? Людзі-то з перкамі, правільнымі перкамі, яны, якія могуць адправіцца ў лес, яны ж па сутнасці не занятыя. Ну, яны нічога не могуць зрабіць там. Блин, придется перазбіраць каманду ўсё. Мы чакаем. Па сутнасці мы просто спыніліся і будзем сядзець чакаць зараз. Трэба, каб прыходзілі ў сябе. О, дарэчы, новае месца для перкаў з'явіліся. Гранаты, Dangerous Mind. Выкарыстоўвае інтэлект, каб наносіць больш пашкоджанняў. Давайте-ка мы падрабязней яго паглядзім. Яму можна назначыць два перкі. Адзін актыўны гэта міна, а другі пасіўны. Ну, тут без варыянтаў. Тады... Мы не вельмі каб задумваемся. Няхай міна будзе. Ёсць. Ты у нас. Вось, вышэй абарона, калі кагосьці лечыць. У цябе ціхія крокі. Добра. Чакаем. Давайте паскорымся крыху. Паляпшэнне ў мяне не тое, каб шмат я магу зрабіць. Тэарэтычна я магу, насамрэч. Мне падаецца... Ой, я прямо як стаў. Адразу пасля гэтага самага, пасля масту. Мы можам яшчэ што-небудзь з уцепленнем зрабіць. Палепшанае. Ага, падвышае тэмпературу ўнутраную на 2. Угу. А я павінен іх уключаць і выключаць, альбо як яны працуюць? Я не ўпэўнены. Я спадзяюся, яно уключаецца аўтаматычна. Зараз як паглядзець статус гэтай штукі? Просто працы як бы няма. Дзесьці, можа быць, потым, конечно, уключыцца, потому что я паставіў уцяпленне. Вось толькі уцяпленне не патрэбна, зараз яшчэ восень, ім яшчэ нармальна. Просто калі гэта стане праблемай, то я не хацеў бы разбірацца на хаду і зразумець, што я нешта вельмі моцна прадзяўбаўся. Я магу пашырыць месца цягніку? Не, яшчэ 50 дрэва. Добра. Можа быць тут? Не. Можа быць вось гэта?
хутчэй ремонтаваць не вельмі патрэбна насамрэч. Вось, можна нейк вось, давайте, каб я менш верагоднасць паломкі была. І працаўнікоў назначым на ноч. Яны прям хутка гэта зробіць. Па сутнасці я зраблю так, каб мне лакаматыў з меншай верагоднасцю ламаўся. Я на гэта накіроўваюсь, таму што без лакаматыва я далёка не адпраўлюся ўвогуле. Это, можна сказаць, адразу канец. Я спадзяюся, не будзе такога, што па сюжэту я без свайго рашэння згублю гэта. Блин, стомленыя людзі. Прям стомленыя. О, гэтыя вярнуцца толькі тады, калі іх будзе 100. О, лепей іх у экзост не адпраўляюць, каб яны развалівацца ўжо пачалі па дарозе. Там ёсць паляўнічы, там паляўнічы. І мне падаецца, гэта мой адзіны паляўнічы сярод усіх. Правильно? Дзе мае атрады? Усе салдаты. Я магу паглядзець па перках іх неяк? Адсартаваць. Куды мне глядзець на перкі? Вось сюды. Просто я мог бы тэоретычна сабраць... Мне просто падаецца, мне адзіны паляўнічы з усіх. А мне ў лес якраз такі патрэбны паляўнічы. Так, я зрабіў памылку. Это, падаецца, мой адзіны паляўнічы быў. Так. Адзіны паляўнічы з усіх, і ён зараз у мяне поўнасцю стомлены. Мне патрэбны паляўнічы, выжывальшчык і зборшчык траў. Туды мне патрэбны толькі... А тут нават і не указана, хто мне патрэбны. Давайте тады ў лес адправім проста персонажаў, якія вольныя. І не стомленыя. Хаця б адрад у лес адправлю, хоць штосьці будзе. Так. Пулемётчык. Вось вы. Ваш атрад. Ёсць адзін падстомлены, але нічога крытычнага. Давайте, другі атрад. Хоць штосьці карыснае парабіць, пакуль я рыхтуюся. Таму што мне патрэбна, каб адзін з паранены прыйшоў у сябе, мне патрэбна будзе скалаціць моцны атрад, які нападзе на лагер чырвонай арміі і будзе свежы. Вось, мне ў любым выпадку прыйдзецца чакаць, пакуль аднавіцца гэты паляўнічы яшчэ, ну, крацей прям. Я просто пабойваюся зараз на лагеру. Мне адзін чарапок амаль забіў чалавека. 3 чарапкі, мне падаецца, я кагосьці згублю дакладна. Не параўляйцеся. Чакаем. Ну што там, валіць лес? Так. Блин, не асцярожнічаў. Ён згубіў сякеру, а нам прыйшлося патраціць пэўны час, каб знайсці яе. Мы не зрабілі... Вось, я мінус 21 дрэва згубіў з-за таго, што ў чэла быў неудалы перк. Трэба сачыць яшчэ з дрэннымі перкамі. Яны перашкаджаюць у выніку. Так. У яе тут не тое, каб шмат. Што яна ў нас? Тралок, так. Тралок з... Не тое, каб шмат. Давайте ёй вось гэта. І адпраўляем назад. Альбо, можа быць, вы штосьці яшчэ можаце зрабіць. З іншага боку, я не рыхтаваў гэты атрад пад нейкую пэўную здачу. Я думаю, што яны будуць не вельмі эфектыўныя. Атрад? Што вы маеце? Не, недастаткова, там можна было бы яшчэ што-небудзь. Абмен на травы, якія не вельмі патрэбныя. Ухта. Вяртайцеся. Не трэба губляць час. Лепей адпачніце. Ну што, параненыя мае? Параненыя гэтыя хутка прыйдзе ў сябе, гэтыя стомленыя, вось, всё. Аднаўляюцца. Блин, я шмат ежы зараз гублю просто на адпачынкі ўсе гэтыя. А ўсё з таго, што я занадта заганяў сваіх людзей. У выніку я губляю яшчэ больш. Мараль якая? Не заганяйце людзей. Дайце ім адпачываць. Чакаю. Чакаю. А, вось оно. Нагрэў. У выніку, у мяне з-за таго, што яно выключана, то у выніку і паліва не выкарыстоўваецца на буржуйкі гэтыя, якія грэюць. 2,5 дні у мяне ёсць. Трэба было ў отпуск. Трэба было ў отпуск, так.
Я реально занадто надавіў. А гэта два ключовых персонажа. Ну, ладно, не два. Вось яна, канешне, карысны персонаж, але ў асноўным вось гэты чал. Ён адзіны паляўнічы сярод усіх. І ён рэальна прям дапамагае знаходзіць больш ежы. Перед тем, як отправляться у гэты самы, у лагер, я жадаю отправить отряд у лес, і толькі потым у лагер Чырвонай арміі. Я нават зраблю вось так, што яны отправяцца ўсім атрадам у лес, і потым у лагер Чырвонай арміі. Я зберу нейкую моцную баявы атрад. Там будем разбираться. Еду в отпуск и вас кину. Нормально, нормально. Будет все у вас добре. Тыдзень протрымаецеся. Ну, давайте. Час яшчэ паскорыць. Нам реально просто будем зараз чакаць яго. Ну, толькі яго і чакаем. Повольно, повольно. Оп, аднавіліся. Так. У нас есть два чалавекі, якія прыйшлі ў сябе. Гэты паранены яшчэ доўга будзе. Ой, бо доўга ён будзе. Ён паранены. Ну так, мы чакаем, пакуль яго будзе 80% здароўя. Можа быць, ён просто не будзе ўдзельнічаць у баявых дзеяннях? Я думаю, што мы просто не берем яго. Угу. Давайте тады збіраем атрад. Я зараз полностью обнулю. Спачатку мы збіраем неабходная колькасць таго, што мне патрэбна тут. Мне патрэбна 3 перкі. Гэта паляўнічы, выжывальшчык і зборшчык траў. Правильно. Бяром, ствараем новы атрад. Мне патрэбны паляўнічы. Вось ты. Это літаральна просто прям мінімум, каб зразумець, што мне далей рабіць. Так. Гранадзёр няхай будзе. І зборшчык траў. Вось. Вось он мой мінімальны набор. Усё, вось яны трое. Астатнія. Мне патрэбны баявы медык абавязкова. Мне патрэбны кулямётчык яшчэ адзін, як мінімум. Пажадана з лепей перкамі. Я возьму з гэтага салдат, таму што у яго другі ўзровень. Я возьму яшчэ аднаго кулямётчыка. Ага, ён зараз... Блин, ён папрацуе ў цягніку. Пачакайце-ка, можа быць, з першага атрада ёсць кулямётчык? У мяне ж было 2 кулямётчыка. Ладно, мне падавалася, у мяне 2 іх. Не, вось яшчэ ёсць. Правильно? Вось адзін вольны. Ты кулямётчыкам будзеш. Мне не хапае кулямётчыкаў. Так, далей, што ў мяне не хапае? У мяне ёсць райфлмен звычайныя, мне патрэбныя, яны універсальныя. Падзакінуць. Вось, дарэчы, можна па перках глядзець, па карысных сартаваць. Ну правильно, тут сартыровка нармальная ёсць. Я тут нейкай лухтой займаюся. Так. Дарэчы, пакуль цягнік стаіць, так-то нам не патрэбны ніякія інжынеры і іншыя на 2 сменах на цягніку. У прынцыпе, я мог бы так-то і зрабіць рэальна, каб мяне было менш людзей, толькі людзей, ну, інжынер і працаўнік у лакаматыве былі толькі днём, напрыклад, і я буду рухацца толькі днём тады. Нешта я аб гэтым не падумаў. Таму што зараз я жадаю поўны атрад набіць усіх салдат. Так, мне патрэбны стралок звычайны. Вось у мяне ёсць вольныя. На кулямётчыкаў у мяне ўжо не хапае кулямётаў, як бы гэта не гучала. Медык. І застаецца вось ты скаутаў. Колькі у мяне? У мяне не перабор скаутаў. У мяне толькі адзін скаут, дарэчы, так што нармальна. Ты у нас будзеш скаутам. Усё, атрад гатовы. Другі атрад. Вы, ваша мэта, адправіцца ў лес і спачатку здабыць нам ежы. Вы спецыяльна сабраныя для вось гэтага. Вы трошки падстомленыя. Блин. Не, можа быць пачакаць. Не-не-не, давайте отправим их додому. Отправляйтесь додому. Там хтосьці яшчэ стомленыя. У нас падстомленыя вось гэтыя. Блин, можа яго не чакаць нават. Давайте пачакаем. Можа быць. Ён просто кулямётчык 3-го ўзроўню. Я не магу яго не чакаць. Ён мне спатрэбіцца. Ежы на 2 дні. Я, можа быць, занадта доўгі перапынак раблю. Я, можа быць, занадта асцярожная.
Давайте яшчэ пару гадзінак. 12, а 14 гадзіне адпраўляемся ў лес. Палюем на тое, што там будзе. Ёсць. Я набраў крыху стаміны. Астатнія таксама. Усё, адпраўляемся. Нават калі ён прыйдзе стомлены, гэта штосьці будзе ўжо. Адпраўляем. Так, у цягніку ёсць. А, і вось гэты прыйшоў у сябе, дарэчы. Як толькі усе адправіліся, ён такі: о, блин, да я ў парадку тут. Ну добра, у яго ўсё роўна непоўнае здароўе, лепей дам яму адпачыць яшчэ далей. Няхай аднаўляецца. Ён, дарэчы, даволі хутка аднавіцца зараз, таму што ўжо палепшаныя гэты самыя месцы. Мне неблага было бы... А я магу... А як дадаваць гэтыя самыя вагоны? Няма такога, што я прадзяўбаўся і можна было вагоны ўвесь гэты час сабе дадаць. Я не думаю, што гэта бясплатна адбываецца. Добра, прыпасы ежы скончваюцца. Оп. Дайшлі да лесу. Мне патрэбна... Вось, збірайце. Абшукалі. Ага, у Максіміляна, вось паляўнічага, якога я чакаў, ён насамрэч, хоць яму ёсць досвед, але тут нічога не было. Добра, насамрэч не вельмі ўдалы выхад, але нам пашчасціла, што ўдала перкі. Мы хоць і сабралі мала, але гэта ўсё роўна добра. Была верагодна, што мы збярэм значна менш. Так, і вы атрад. Калі ласка, выпраўляйцеся. Дарэчы, што там па перках? Я не магу ім перкі пераставіць, не? У другім атрадзе. Няўжо я перкі магу толькі... Падаецца, перкі я толькі ў цягніку магу замяняць. Ну да ладно. Яны адпраўляюцца ў лагер чырвоных. Адзін чалавек стомлены, але што паробіш? Мне патрэбна ўжо не затрымлівацца ехаць далей. Ну што? Лагер чырвоных. Ваши солдаты направляюцца глыбока ў лес, зрабіць ўсё і робяць усё магчымае, каб быць незаўважныя. Не прайшло шмат часу перад тым, як вы пачулі гукі стральбы і крыкаў. Вецер прынес пах, які ідзе ад палявой кухні. Это не пакідае ніякіх сумневаў. Вы знайшлі трэніровачны лагер чырвоных. Вы хутка ацэньваеце сітуацыю з бліжэйшага пагорка. Ёсць некалькі ключавых пазіцый, якія абараняюць лагера. Вы назіраеце, што там у іх шмат амуніцыі і грузавікі, якія падвозяць прыпасы. Так, знішчыўшы гэтыя цэлі і забіўшы афіцэра, можа перашкодзіць трэніроўцы новых рэкрутаў на пэўны час. Аднак дым уздымаецца над гарызонтам, і гэта падказвае вам, што гэта не адзіны лагер у гэтай лакацыі. Магчыма, у іх блізка ёсць падмацаванне. Гэта ваш апошні шанец, каб разгарнуцца і сысці. Як вы думаеце, наколькі гэта дрэнная ідэя? Паехалі. Рызыкнем. Трэба захавацца было. Хаця не ўпэўнены, я, па-моему, з жалезнай волей увогуле гуляю. Калі яна тут ёсць. Я просто, калі такая опция была бы, я ее брал. Velká část rudé posádky tady není. Nejspíš mají zase něco za lubem. Naštěstí pro nás tu nechali velmi málo stráží. Jestli kvůli nadutosti nebo neschopnosti, to nevím. Pro nás je to dobrá příležitost vpadnout do jejich tábora. Zásoby, peníze, zbraně. Co můžete, seberte, co ne, zničte. Hledejte hlavně dokumenty. V naší těžké situaci mohou mít přesné informace větší cenu než zlato, ale opatrně. Tyhle kopce jsou pro kulometná hnízda dokonalé. Takové pozice bychom měli raději obsadit. A nezdržujte se. Těžko říct, jak dlouho budou rudí pryč. Так, я могу заховаться? Я могу заховаться. Окей. Давайте тактичный огляд и прикидываем, что мы будем робить. По сути, тут есть кулеметные, ну, вот этой погорки. Блин, мне не дают поглядеть так. Нормально, так. А давайте отправим скаута у вынику. Так. У вынику давайте усе тихо. А не наперед скаутов.
Měním pozici. Pane? Наперед скауты, а там разберемся. Připravenější už nebudu. Podívám se, co tam je, Tak. přítel. Там есть чел. Один. Как разменники офицер, альбо что-то Rozkazy, такое. pane. Jdu do krytu. Ты подойди так само. Podívám se. Угу, там два оховника. Отправляем скаутов, каб разобраться. А, блин, мне потребно скаут, каб бачить. Tak se podíváme, co tam je. Poslouchám, pane. Угу. Ano, pane. Варыянту пакрасці ўсю іх ежу няма, ёсць варыянт такі. Я гэта бы і жадаў бы заняцца. Па сутнасці, я бы нават на гэтым бы і сканцэнтраваўся. Блин. Бачце, якая справа, я магу да... Як далёка ён дойдзе? Я магу паспрабаваць уздоўж... Ага, тут ён нічога не бачыць. Už jdu. Я магу, конечно, рызыкнуць. Мне падаецца, трэба патрульнага таго вынесці спачатку. Вось так падбіраемся. Podívám se, co tam je. Postarám se o to, pane. Podívám se. Не бачу Jako нікога. by se stalo. Просто я мог бы пазбавіцца ад патрульнага. Патрульных гэта вельмі перашкаджае. І потым я могу пакрасціцца тут, вынесці аднаго. Так, мне патрэбна дачакацца патрульнага і пазбавіцца ад патрульнага. Jdu do krytu. Давайте так і зробім. Кто здесь? Покажись. Ano, pane. Ты нікога не бачыў. Zaujímám Tak. pozici. Не правярай, не. Я хаваюся. Hledám kryt. Я мяне падзаўважыў нейкім чынам неўдала. Dle rozkazu. Я збіраюся пазбавіцца вось ад гэтага патрульнага. І потым пазбавіцца ад гэтага, і так трох мы вынесем, нават ніхто не заўважыць. Už Tak. jdu. А, ён трохі бачыць. Ён бачыць пагора, калі падыходзіць. Зразумеў. Так, гэты чел. Měním pozici. А не выходзіць з гэтага месца. Яны пакінулі шмат чаго без абароны. Rozumím. Цікава. Podívám se. Dziwne. Samozřejmě. Добро. Nebude to čekat, pane. Ці магу я яго забіць да таго, як мяне заўважыць? Оп, Ano, pane. чакаю. Už jdu. Вось так. Я, ў прынцыпе, абыйду з таго боку, там будзе менш заўважна. Dle rozkazu. Hezky opatrně. Оп. Я не чакаў. Мы трошки стыкс. Так. Rozumím. Няма сэнсу біць у лоб, калі неабходнасці Jdu do няма. krytu. Nebude to čekat, pane. Мінус. Nevidím rozkazu. žádný pohyb. Ёсць, нормально. Ano, pane. Збіраем припасы. Давайте перасунем яшчэ. Будем скаутамі пакрыху выносіць, пакуль не стыкнемся з тым, што мы не можам разабрацца са скаутамі. Ну, калі толькі аднымі скаутамі вырашаць. Ой, скауты больш не заўважныя, яны больш асцярожныя. Вось, гэты не вельмі удалы. Tak se podíváme, co Так, tam je. тут нічога няма. To by šlo. А тут поле, у прынцыпе, і ўсё, так? Ты можаш пабачыць, што там Подívám адбываецца? Těžká Там zbraň? артылерія. Ачмурэць. Poslouchám, pane. Už jdu. Žest. Samozřejmě. Было бы небало, конечно, пазбавіцца ад яе. Samozřejmě. Dle rozkazu. Припасаў іх нармальным. Нам добра, што... Калі мы добра зробім гэтую місію, мы вялікія малайчынкі будзем. Калі не, у нас вялікія праблемы. Увесь фокус у тым, наколькі мы... што мы вытрацім на гэтую місію. Таму што припасаў іх да халеры. Моя любёная зброя ў Death Stranding 2 стаў пісталет са снатворным. Rozumím. А я не памятаю, я падчас стрымаў імі карыстаўся ці не? Ну, я за стрымамі не вельмі як бы штосьці рабіў. Nepřítel. Так, яшчэ аднаго чалавека заўважылі. Добра. Гэта патрульныя. А дзе ўсе астатнія?
Няўжо іх так мала абароны? І, ну, там просто казалася, казалі ў пачатку місіі, што па сутнасці яны не пакінулі амаль ніякай абароны. Так, адзін чел глядзіць прям на холм, зараз на гэты пагорак. І гэта вельмі неўдала ён глядзіць. Ці ёсць нейкая магчымасць абысці з іншага боку ўвогуле і скарыстацца гэтым, не? Забрацца на пагорак, напрыклад, вось такое. Па боку. А, вось тут па боку можна забрацца. Реально можна па боку забрацца просто. Галоўна толькі ўдала разабрацца зусім. Так, гэта артылерія не вельмі бачыць штосьці ўнізе. Так і зробім. Я драбінамі карыстаўся. Но гэта самы круты стэлс. Гэта беспрэчна. Так, ведаеце што? На падтрымку я свае гэтыя войскі падвяду. Няхай яны будуць вось тут. Зараз будзем глядзець, які варыянт, што тут. Яны гэты пагорак увогуле не бароняць. Это, конечно, косяк з іх боку. Падводзім іх скаутаў. Так. Просто тады я магу пазбавіцца ад аховы. Прям без праблемаў. Мяне цікавіць толькі адно. Там ёсць... Ну, трэба зараз уважліва паглядзець маршруты. Таму што мы зараз павінны быць у меншасці ў параўнанні з імі, і калі яны трывогу нейкую падымуць, у нас будзе бяда. Глядзіце. Вось гэты чел, ён стаіць вось так. І глядзіце ў гэты бок. Але час часу ён сыходзіць. Мая мэта... Па сутнасці, вось зараз, вось гэты вельмі уязвімы, яго ў гэты момант можна і вынесці спакойна. Так, ён стаіць пэўны час тут. Можна пазбавіцца ад яго і пазбавіцца ад гэтых чэлаў. Цікава, што яны, я не ведаю, як гульня будзе рэагаваць, тыпу я магу іх там ціха перабіць. Таму што яны двое стаяць, вельмі бачна. І ён адпраўляецца сюды, ён зноў жа, ён такая цэль удалая проста. Вось гэта што ўвогуле. Тэлеграф абраваць ім. У іх будзе трывога. Мне нельга падымаць трывогу. Окей. Так. Па сутнасці 8 патрульны, давайте я падрыхтую свайго. Я рызыкну. Я просто рызыкну. Гэты чел нікуды не ходзіць. І мне падавалася, ён патрулюе хаця бы трошки. Але па выглядзе не. Добра, чакаем. Чакаем, пакуль патрульны вернецца і вынесем яго. Я магу спакойна тады пазбавіцца ад вось гэтага хлопца, зламаць ім тэлеграф і потым разбірацца з артылерыяй. Я не ведаю, як павядзе сябе артылерія, калі я заб'ю тут чэла. Я просто не ўпэўнены, як выглядае тут нейка тыпу паламаць механізм, але тут два ахоўніка стаяць. Гэта два ахоўніка, па ідэе, яны... Я не ведаю, адзін можа скаут вынесці іх ці не. Ось, альбо гэта выбух, ён там гранату нейкую падкіне, я не ведаю. Я баюся. Усё. Адкрытая пляцоўка. Каго ты заўважыў? Там чалавек, але ён у бяспецы. Мы можам спакойна яго ігнараваць. Оп, пазбавіліся ад гэтых. І нічога не адбылося, так? То бок гэта, па сутнасці, стэлс-скіл артылерія адбыўся зараз. Я зразумеў. Я магу такое рабіць. І апошні застаўся. Мы далі рады нармальна. Ніхто нічога не даведаўся. Добра. Трэба пазбавіцца ад тэлеграфу. Правильно? Гэта ж тэлеграф, ён адключыць яго. Усё, тэлеграф зламаны. Добра. Забіраем припасы. Я зараз падвяду весь свой атрад на пагорак. Это самае тое месца, дзе бараніцца, калі што. А чаму ты не можаш? Нельга быць у цішыні.
А, ну то бок трэба раскрыць сваю пазіцыю, каб гэта было заўважна. Добра, я пакуль гэтага рабіць не буду. Jdu do krytu. Я жадаю зразумець, што адбываецца Podívám навокал. se, co tam je. Jako by se stalo. Так. Podívám se. Просто каб не было тут сюрпрыза Постараемся ніякага. ото, пане. Няма сюрпрыза, нікога тут няма просто не засталося. Podívám se, co tam je. Vidím nepřítele. Так. Тут на падыходзе. Ёсць патрульныя, але Пане, нічога такога пакуль Podívám крытычнага. se. Мы можам падысці нават з левага боку, іх вельмі Як мала бы се стало, аховы. Гэта Podívám прям se, жарт. co tam Пры такім вялікім лагеры і такіх акопах яны, канешне, умацаваную пазіцыю зрабілі, але не ахоўваюць літаральна. Так. Давайте яшчэ аднаго скаута нашага гэта падвядзем. Rozumím. Так, і мне патрэбна тады... Просто што будзе, калі я абвяшчу, што я захапіў яго? Можа быць, яны там у трывогу перайдуць. Я спадзяюся, што не будзе такога, што «О, блін, у нас захапілі лагер, і мне зараз прыйдзецца кулямёты Musím se рыхтаваць». někam schovat. Захаваюсь. Яшчэ будзе момант яго вывесці тады пры захаваннем. Ось, пагорак захоплены. Я возьму зараз вось гэтага стралка. Просто буду трымаць блізка каля кулямёта, калі на выпадак, калі яны пойдуць сюды. Podívám se. Postarám se o to, pane. Нікога не бачу. Літаральна вось гэтыя Jako by se чэлы stalo, проста і ўсё podívám se, ёсць. co tam je. Адзін патрульны. Што яны робяць там? Чым яны, чым як праца ўвогуле? Tu na pozici. Давайте вось так. Tak se podíváme, co tam je. Vidím nepřítele. Вось, ёсць патрульныя, але літаральна трое ў лагеры. А, вось гэты бачыць далёка. Неўдала вельмі. І гэты бачыць неўдала. Это непрыемна. Можа быць, прыйдзецца іх усё ж такі абыходзіць. Хаця паглядзім яшчэ. Можна было бы... Блин, вось гэты назірае вельмі дрэнна. Не падабаецца. Мы захапілі, так? Пагорак захоплены. Так, пагорак лічыцца захопленым. І калі ласка. Ano, Зноў хавайся. Vaše rozkazy podle rozkazu. Будьце тут. Што, ў прынцыпе, не вельмі абавязкова. Pane. Ano, pane. Угу. Я не ўпэўнены, што як мне абысці іх ахову, таму што там літаральна з аднаго чэла уся праблема. Ну, тыпу, ён вельмі паліць усё навокал. Už tu. Зараз паспрабуем. І ён, галоўнае, не на ахове, ён проста ў лагеры сядзіць, і ўсё, яму проста бачна. Už tu. Так. podívám se. Jako by se stalo. Угу. Вось чэл ёсць. Ага, і ён таксама будзе бачыць. Добра, зараз пашукаем нейкую слабую кропку. Там, дзе падавалася відавочна і проста, насамрэч вельмі паліўна. І там пачалася перастрэлка. Я зразумеў. Адпраўляем другога скаута сюды. Разведваем далей. Podívám se, co tam je. Угу. Ano, Можа быць, а штосьці выдумаю тут. Мне патрэбна адзін за гэта самы. Вось он скаут гэта. Poslouchám. Ідзі сюды. Musím se někam schovat. Ён займе гэтую пазіцыю і па сутнасці я паспрабую не злева, а справа наадварот абысці. То бок тэарэтычна я магу пракрасціся вось тут дрэнна бачна ў цемры, але я мог бы па краю прайсці. Просто я ўпёрся быў у лагер і ўверх туды я ніяк бы не забраўся. Так што там быў бы тупік, але адсюль можа быць нейкія опцыі ў мяне ёсць. Rozkazy, pane. Podívám se. Так, ёсць раз, ёсць два. То бок тэарэтычна я магу пазбавіцца, ну вось у меня две пагрозы ёсць. Вось. І там патрульны можа быць. Tak se podíváme, co tam je. Ano, samozřejmě. Угу. Начало ідзе сюди. podívám se. І тут ніхто не бачить, Jako by правильно? se stalo. Podívám se, co tam je. Vidím nepřítele. Тут є патрульне. Так само не проблема. Добра, глядзіце. Тут є патрульны адзін, які ходзіць вось тут. І ёсць яшчэ адзін вось тут. І вось ён мне падабаецца менш за ўсё. Так. Па
па ідэі, калі я пракрадуся ўдала справа, то я магу вынесці двух і гэтага патрульнага, таму што гэты патрульны будзе хадзіць у гэтую проста кропку. Вось он ходзіць тут неяк неўдала. Мне толькі трэба дачакацца вось гэтага хлопца. Таму што ён бачыць занадта шмат. У пэўныя моманты. Мне цікава, што калі... што з целам рабіць-то? Вось гэтая скрыня, гэта мне адно з... гэта са зброяй. Скрыня. Добра. Блін, гэты патрульны там занадта ўсё роўно бачыць. Чакаем, вось гэта сышоў. Послухам. І ты куды пойдзеш? Блін, ён усё яшчэ там сядзіць. Ёсць. Ён пойдзе далёка ўлева, наколькі я разумею. Блін. Неяк дзіўна ходзіць там. Вось. Даецца, я зараз лаўлю ўдалы момант. Зараз будзе прямо самае тое. Гэта хлопец ідзе. Вітаю рэйдераў. Вітаю рэйдераў. Hledám kryt. У мяне зараз сёння напружаны момант, я зараз... Jak to mám udělat? Блін, а ён праз які бок будзе разварочвацца? Усё праз тое, які мне патрэбна. Вы бачыце, не магу прям супер напружаны момант. Я зараз праслізгваю на тэрыторыю лагера чырвоных і паспрабую вынесці ахову. Оп. Měním pozici. Opatrně. Смотрите! Легионеры! Э, Постарам се о то, пане! блін, я спаліўся? Ты в упор страляешь-то, божухна. Útočím! Усюдзе не так. Ён забіў яго, так? Але паднашкодзіў сабе. Provedu! Это спаліць мяне, так? Ano, pane. Ніхто не заўважыў. Божухна. Я мог бы тады гранату кінуць. Слухайце, ён такі пашкоджаны, што я лепей загрыжуся. Я літаральна перад гэтым захаваўся. Вітаю, Паладзін, вітаю, Лепус, вітаю, Дед Максим, вітаю вас усіх. Гуляем у Last Train Home. Гэта сумесь Камандас і Фростпанка. Мы на абмежаванымі рэсурсамі на цягніку едзем скрозь усю расійскую імперыю і спрабуем трапіць на яе ўсходнюю частку. Божухна, мне вось адсюль прыйдзецца, так? Ну ладно. Тут не важно, я ўжо ведаю лакацыю. Я больш патраціў часу на разведку. Адпраўляем сваіх скаутаў, я паспрабую зноў у гэтай кропцы. Так, там ёсць людзі, я ведаю. Вось, і па сутнасці, у нас маюцца абмежаваныя рэсурсы. Літаральна нават набоі прыходзіцца лячыць. І ў мяне літаральна ёсць штосьці 12-15 чалавек у цягніку, якія могуць па сутнасці адпраўляцца на місіі. Калі хтосьці паранены, то вам прыходзіцца яго даглядаць, людзі могуць захварэць, у вас можа скончыцца ежа, вы сочыце за рэсурсамі, апгрэдзіце свой цягнік па дарозе, падтрымліваеце яго ў працоўным стане і спадзяецеся, што вы прабярэцеся дастаткова далёка на ўсход, а наперадзе яшчэ і зіма. Rozkazy, pane. Ну вось, пакуль да зімы мы не дабраліся, але ўсё пакрыху становіцца горш і горш. Так. Хто у нас лепей разведчык? Вось ты у нас послабей. Так, ты у нас послабей. Таму ты кіне разведку сюды. Давайте вось так зробім. Так, блин, не активно поводит себя разведка. Подívám se. Вось так. Я бачу тады патрульнага, калі набліжаецца. Просто патрульны будзе самая бяда. Давайте захаваемся. Ёсць такая ідэя. Ano, pane. Nepřítel. Блин, ён ідзе сюды. Вось кабзда. Я не паспяваю сюды раней, чым гэты патрульны. Там просто... Оп. О, слухай, ты можа быць праверыць пойдзеш? Připravenější už nebudu, pane. Rozumím. Блин. Ён просто кабзда як перашкаджае. Не вось гэты чел, гэта не праблема. Праблема вось наступная. Nebude to čekat, pane. Што ты будзеш рабіць? Блин, я магу яго так адцягваць некалькі разоў? Як далёка я магу яго ўвагу так адцягнуць? Просто я мог бы, можа быць, яго выцягнуць прям далёка і ударыць яго ў спіну. Poslouchám. Samozřejmě. Так, ты. Tak se podíváme, co tam je. Бачите, вось там чел, вось гэты ходзіць. Ён ходзіць абсалютна люта неяк. Абсалютна парушаючы якую-небудзь логіку.
А? А куди ти летиш? Цікаво. Він так яшчэ не становіўся, по-моєму, ні разу. Vidím nepřítele. Патрульны яшчэ. Ён застаўся тут добра. Ты, хлопец, у які ты бок разварочваешся? Усё сюды. Samozřejmě. Я магу націснуць Čekat, вось pane, так. Dle rozkazu. Оп. Hezky opatrně. Абсолютная лухта, абсолютная лухта. Ёсць. Už jdu. Это не пачуў. Чакаем перезарадкі ціхага забойства. Nebude І to позбавляемся ад čekat, гэтага. pane. Ёсць. Яшчэ адзін. Samozřejmě. Скрадзем паліва. Ano, pane. Мне зараз... Мне вось цікава з трупамі. А, трупы знікаюць. А, ну боже, надо, это все просто будзе. Я думал, что мне зараз за трупамі прыйдзецца сачыць. Гэта была бы самая праблема. Jasná Таму што засталіся толькі два патрульных, якія непрыемна ходзяць. Это вось гэта шалёны, які просто абсалютна ў яго абсурднае нейкае абсурднае перасоўванне. Але я якраз таки гэтым скарыстаюся, таму што ў пэўны момант ён закрасае вось каля вось гэтых палатак. Я яго там зловлю. Плюс ёсць адзін патрульны вось тут. Ён праходзіць у гэты бок. Бачыце, як ён пайшоў? Абсалютна шалёны. Měním pozici. Podívám se. Чакаю, пакуль ён захрасне каля вось гэты скрынь. Таму што ён будзе бачыць усё. Вітаю, Машнінскі, вітанчкі, вітанчкі. Так, ён даходзіць. Што? Божухна. Ён дагэтуль глядзеў вось на гэтай скрыні. Зараз ён глядзіць абы куды. Vidím nepřítele. З'явіўся яшчэ адзін вось гэты даходзіць. У яго нейкі зламаны карацей маршрут. Прям ён жорсткі. Так, ён пайшоў туды. Hezky Ён просто можа раптоўна разгарнуцца на 180 градусаў, разумееце? Вось бачыце, што ён... Бачылі, што ён зрабіў? Ён просто ў пэўны момант такі, а, разгарнусь-ка я поўнасцю. Чаму? Таму. Я ніякого Podívám se, co tam je. Dle Блин. rozkazu. заўважыць. Ён робіць дзіўныя штукі у сваім патруле. Samozřejmě. Hledám kryt. Я проверю. Блін. Здзяўбаў. Jdu do krytu. Задзяўбаў. Чел, калі ласка, асцярожней, ну. Так, давайте-ка нашага гэтага скаута паспытаем, глядзець вось. Літаральна на аднаго гэтага будзем просто за ім назіраць, там, што ён робіць ніколі хто. Rozkazy, pane. Вось, он разгарнуўся, пайшоў скрозь падлесак. Вось гэты. Ён просто можа раптоўна зноў разгарнуцца. Opatrně. А мне патрэбна да яго пазбавіцца, ён ходзіць скрозь увесь лагер. Чым раней я да яго пазбаўлюся, тым лепей. Zaujímám pozici. Nebude to čekat, pane. Калі ласка, не заўважце, ніхто. Оп, усё, бяжым адсюль. Ёсць, пазбавіліся. Яго цела, добра, што цела знікаюць, бо... Nepřítel. Так, ты каго заўважыў? А, там яшчэ чел ёсць. Да пофіг на яго. Ano, pane. Rozumím. Dle rozkazu. Vidím nepřítele. Už tu. Так. Вось тут можам скарыстацца тым, што гэты патрульны... Блін, але гэты патрульны не вельмі ўдала яго выносіць тут, правильно? Я магу яго паспытаць неяк каменьчыкам працягнуць увагу вось сюды. Ale co to je? Už tu. Ты пойдзеш правяраць? Не, ён не пачуў. Ах ты глухая, ты... Samozřejmě. Не пашчасціла. Ano, pane. Добра. Як мінімум можна адысці. Мы разабраліся з гэтым, давайте захаваемся. Няхай будзе захаванне тут. Пробуем просто зачысціць лагеры максімальна без страт, таму што ў мяне, ну, тут іх даволі шмат. Я не жадаю сабе згубіць юнітаў. Ano, pane. Літаральна кожны салдат тут важная адзінка. Tak se podíváme, co tam Вось, je. я не хацеў бы нават параненых мець, таму што адыходзяць яны даволі доўга. Ім прыйдзецца некалькі дзён праходзіць у сябе. А я не магу дазволіць, у мяне на 2 дні ежы. Я не магу дазволіць сабе некалькі дзён адпачынку.
Так, вось гэты. Там усё яшчэ патрульны, вось гэты чалэн, карацей, праблемны. Пазбавіцца бы ад патрульнага. Samozřejmě. Так, і гэты чел бачыць. Блін, пазбавіцца ад патрульнага, гэта просто абавязкова зараз. Вось ад яго. Падыходзім. Připravenější už nebudu. Ён заўважыць яго? Мне пытаецца, можна заўважыць. Глядзім. Podívám se. Ano. Вось, он зараз пойдзе наперад. І як далёка бачыць гэты хлопец? Прям далёка. Měním План pozici. такі, карацей. Я кину каменчик і просто няхай он падыдзе далей. Так. Ось тут стану. На партызаны каманда. З партызаны гэта літаральна як ён? Tohle by ho Па сутнасці імітацыя камандас. do krytu. Заўважыш ці не? Kdo zděs? Там трохи заўважыў. Pozici. Nebude to čekat, pane. Здесь Tohle by ho Ne, mělo to asi ne. Блін. Мне просто прям нельга трывогу падымаць зараз. І занадта шмот. Гэта самае, я кажу, гэта просто... Яна падобна на камандас. Камандас гэта, па сутнасці, арыгінал. Вось. І якраз такі тут атрымліваецца тут сумесь паміж камандас і фростпанкам. І палову геймплея вы сядзіце, хаваецесь, ну, вы, па сутнасці, менеджыце свой цягнік і спрабуеце просто глядзець, каб у вас на ўсе прыпасаў хапіла. Бачыце? Гэта прыпасы, якія я сабраў. 10 ежы, 20 металла, паліва для майго цягніка, граната кожная, кожны набой яны на пераліке. Ці ведаеш, што я такое крауд-кантроль? Так я ведаю. А што? Do krytu. Připraven. З крауд-кантрол праблема толькі ў тым, што яго на кожную гульню патрэбна па-свойму наладжваць. Vaše І мне не вельмі хоча, ну, тыпу, калі б я гуляў у адну гульню, альбо садзіўся, ну, в сэнсе, што я, тыпу, садзіўся бы і гуляў, не ведаю, там, у пэўную адну гульню і доўгі час, то тады бы я яе падключаў. Ці можна калі-небудзь закінуць гульню з гэтай прылады? Можна, можна. Тыпу, калі сэнс у тым, каб пагуляць канкрэтна з крауд-кантрол, калі ласка. Можна закідываць і можна потым абмеркаваць нават налады. Ось, просто у мяне ў фармаце маіх стрымоў гэта не тое, што я раблю звычайна. Tak se podíváme. Ось, то бок сам я не буду гэтага арганізоўваць, але калі у вас ёсць жаданне, то калі ласка. Tak se podíváme, co tam je. Так, зробім вось так. Připravenější už nebudu. Ось, то бок, умоўна, я не буду праходзіць сюжэт на кантрол са крауд-кантрол, просто таму што гэта нейкая дзіўная лука. Тыпу, я жадаю гульню паглядзець. Але так, калі є жаданне, то калі ласка, хоць што. Тое, што ў галасаванні гэта пад вашым кантролем, не зусім пад маім. Пад маім кантролем гэта толькі... Вырашаю толькі, калі гэта штосьці не працуе. І трэба нешта прыдумваць. Zaujímám pozici. Samozřejmě. Так. Hledám kryt. Так, ты, калі ласка, пайдзі сюды. Co to je? Ano, pane. Да чаму ён не чуе? Ты глухі. Шукна. Už jdu. Okamžik. Блін. Samozřejmě. Раздражняе. А можна загрузіцца, каб я не бегаў, не чакаў яго? Чаму ён не чуе? Гэта ў зоне яго... Можа, мне патрэбна, каб ён бачыў яго? То бок, каб яго прамая лінія абзору была на гэты камень? Таму што нейкі глухі, ён літаральна не чуе. Я кідаю яму каменьчык, каб ён увагу звярнуў на яго, ён такі, я нічога не чуў, гэта вецер. Магчыма, гэта пацукі. Nepřítel. Poslouchám. Чакаем яшчэ. Прям цярплівасці патрабуе да халеры. Зноў жа, можна, канешне, выставіць сваіх юнітаў і проста адкрыць агонь па ім. І тут перастрэлку зладзіць. Атакі яны не вельмі чакаюць, але ў іх у лагеры ёсць яшчэ 2 пагоркі з артылеріяй, блін. Я не жадаю з артылеріяй зараз сустракацца. У мяне не тое, каб чэлэн пад гэта здольная. Ён занадта разумна штурмуе. Якось, блін, занадта. У каго ён такі? Měním pozici. Давай, чел, вось сюды. Co to je? Хаця бы так. Hledám Яно в kryt. упор, блін, ад цябе. Давай.
Hezky opatrně. Оп. Dle rozkazu. Яны там яшчэ і стомленыя. Так. Добра, давайте тут захаванне. І зараз, я думаю, я двума гэтымі скаутамі магу штосьці зрабіць. Мне вось цікава. Калі я падбяруся сюды гэтым гранадёрам і кіну одну гранату, я магу іх вынесці двух адразу? Ну, у сэнсе, каб гэта было па стелсу. Давайте гранадёра прывядзем. Будзе гранатны стелс. Rozumím. І ведаеце, калі што, мы можам, у прынцыпе, весь наш атрад прывесці і падрыхтаваць вось тут, напрыклад. На выпадак, калі яны не ў зоне ў яго? Не ў зоне. Можна спакойна ўвесь атрад вось сюды паставіць просто. Блин, вы так спаліцеся. Што вы робіце? Куды вы бежыце-то? Зараз гэты чел пойдзе правяраць. Хто так бегае? Пераможца файны, так. Так, гэтаму побачылася. Это ветер. Отправляем гранадира. Ты, кулемётчик, разгарни тяжкий кулемет, на выпадок, калі ўсё пойдзе не так. Так, і ты тяжкий кулемётчик, толькі ты разгарніў гэты бок. На такі, блин, выпадак, калі яны раптоўна пазбягаюцца ўсе. Потому что я не ждаю, каб гэты кулемёт хтосьці заняў. Так. Далей я размяшчаю скаутаў. Zaujímám pozici. Паглядзім. Я б, дарэчы, баяўся больш, што прыйдуць адтуль, з глыбіні лагеру. Rozkazy, pane. Вось так паставім. Připraven, pane. Усё, все падрыхтаваліся, захавацца. Ano, pane. Ціхай забойства там не вельмі. Зараз граната па стелсу. Už jdu. У мяне 4 гранаты ёсць. Абмежавана, конечно. Postarám se o to. Так, а давайте-ка... Кагосьці заўважыў. Вось там патрульна. Блин, мне падаецца реально заўважыць у мяне, у сэнсе, што яны потым прыйдуць. Так, ты бачыш. Добра. Там патруль. Захоўваемся. Яшчэ раз. Я нервуюся. Оп, беги. Оп. Лол. Hledám kryt. Ano. Гэта такі, я нешта пачуў. А, так, вы раскрывайте сябе. Vidím nepřítele. О, побегли. Pane? Адыходзім усе. За вось гэтыя штукі. Просто руками. Валіць адтуль. Musím se někam schovat. А чаму ніхто не страляе, блин? Што вы робіце? Так, усе. Знять... Чаму вы, блин, ніхто не страляе? Меня гэта пужае просто. Яны ў пэўныя моманты такія, типу, мы не будем... А, можа яны за дрэва там недобра бачаць? Так, давайте-ка отправим вось гэтую группу. Частку яе. Станьте вось тут. Мне падаецца, некаторым просто перашкаджаюць іх жа месцы, у якіх яны хаваюцца. Сітуацыйныя пацыфісты. Вось дзякую ім вялікія. Я паважаю іх светапогляд, але гэта не тое, што мне зараз патрэбна. Počúvam. Rozhodne nie. Так, ты кулемётчик. Tady to půjde. Зона обстрелу вось сюды. Aha. To je lepšia možnosť, áno. Так. Мне падаецца. Оп. Tuto pôjde. Раскладывай. Ja preverю. Оп. Ну, проверяй. Stoj! Vyzerá to, že sme v suchu. Vidím nepriateľa! Так, давайте-ка скаутаў подведем. Зараз мы ўжо, падаецца, у перавазе, таму яны ніхера нам не зробяць. Tak se podíváme, co tam je. Nepřítel. Так, хтось там штосьці заўважыў. Вось яны зараз выбегаюць на кулемёты, просто бегуць.
Ніхай реально не зробить у гэтай сітуацыі. Ваші розкази, пане? Уж ду. Вы двое налево. Вы можете знішчыць вось гэта. Оу! Блін, там свой быў занадта блізка. Блін, я реально я пашкодзіў свайму медык, калі ласка, мне патрэбна дапамога. Я зрабіў лухту. Ano. Samozřejmě, ano. Няштайны не спускаюцца больш. Альбо гэта ўсё было? Я сумнеюся, што гэта ўсе. Там павінны быць яшчэ. Так, где там кулемётчик это? Ano. Вось ты давай, может быть, ты знішчы. Линейка. Нечто лухта. Гранатомётчик. Čekám na rozkaz. Ty. Měl jsi zůstat doma, kluk. Vaše rozkazy, pane? Ano, pane. Ось, знішчаны. А где остатние-то? Samozřejmě. Давайте захаваемся. Пакуль ідзе нормально. Адзінае, што я свайго маль падарваў. О, вышка. Цудоўна. Давайте вышку займем. Nepřítel. Дзе? Дзе ты бачыш? Вось гэта. Я нават не заўважаю, што адбываецца. Добра, там у лагеры яшчэ людзі ёсць. Ёсць артылерія. Vidím nepřítele. Угу. Пагорак, добра, зразумеў, адыходзім. Мы зачысцілі ніжнюю частку лагера, але астатняе як бы нічога не заўважыла. Я кажу, граната па стэлсу, нармальна. Добра, тады нам патрэбныя скауты, адпраўляем унутр. Připraven. Zaujímám pozici. Спачатку пазбавімся вось гэтага, які проста можа бы раптоўна разгарнуцца. Я не ўпэўнены, што ён такі бяспечны. Podíváme, co tam je. Куды, вось бачыце, ён ходзіць абы дзе. Poslouchám. Прабіраемся далей. Samozřejmě. Блин, далеко бачыць. Зараз лепей Jdu do весці, krytu. каб не спаліцца. Калі ён падыдзе сюды, я просто падыду яго прыкончу. Давай. Я тады змагу спакойненька па горкам там справа заняцца, я буду ўпэўнены, што ніхто не падыдзе і чагосьці там не пакліча па ланцужку людзей. Nebude to čekat, pane. Ідзем. Vidím nepřítele. Дзе ты бачыш каго? Ага, вось тут. Ладно, ён падаецца не бачыць. Цудоўна. І там яшчэ ёсць. Збіраем паліва, набоі і гранаты. Ano, pane. Ano, Адыходзім. pane. Ёсць. Rozumím. Так, і зараз у двух скаутаў зараз той пагорак і займем зноў. Nepřítel. Ты? Мне патрэбна інфармацыя па пагорку. Těžká zbraň. А што тут у вас адбываецца? Два патрульных. Адзін глядзіць прямо на тэлеграф. Тэлеграф ні ў якім разе нельга. Ніводнага тэлеграфа. Занадта рызыкоўна. Патрульны, які падстаўляецца, якога можна вынесці, пакуль ён вось тут. А ёсць што-небудзь яшчэ? Tak se podíváme, co tam je. Так, Jasná тут нікога не věc. бачна. Ano, podívám se. Так, то бок... Ага, гэты бок пагорка ўвогуле не разглядаем Tak як se варыянт. podíváme, co tam je. Па сутнасці, ўсё. Я распрацаваў план. Чакаю патрульнага, калі ён падыдзе да левага боку і пазбаўляюся ад яго. Захаваюся. Zaujímám pozici. Давай. Блін, ён яшчэ туды ходзіць. Ладно, пачакаем даўжэй. Я нават тады іду на усялякі. Доўга, далёка ён так ходзіць, не? Ні халеры ў іх, гідзы. Колькі ў іх? Навошта ім столькі? То бок гэта ж не набоі, гэта літаральна ад снарадаў гэтай гідзы. Ось ад гэтай халеры.
Блін, я там десь Podívám подівся. se. Угу. Ось він тут. Чекаємо. Чекаємо. Pane, Ловимо удалий момент. zaujímám pozici. Так, подрихтувалися. Добре. Opatrně. Ні, нас не зауважить. Dle rozkazu. Nebude to čekat, pane. Так. Зараз питання, хто нас може почути і де. Тому що є певний нюанс. Бачите, як розміщені вони, так? Samozřejmě. Я теоретично, я зауважив, що тут є стелсові вибухи. І ось зараз, я прям зараз заховаюся. Глядіться, стелсовий вибух. Hezky opatrně. Měním pozici. І він зауважив стелсовий вибух Pane. і пішов перевіряти. Ano, pane. Як ви розуміли, як це відбувається. Hezky Стелсові вибухи. už Ось, все, мінус телеграф. Ano, pane. Так, Samozřejmě. збираємо припаси. Ти можеш... Де там є ще один наш? Ось ти. Ano. Ти можеш не ховатися вже і зайняти гэтую вишку. Ano. Ти так само захопі гэтую вишку. Ми займемо яшчэ другі пагорак і будзе яшчэ разведка у нас. У нас мінус пагоркі. Вось, засвяцілася локацыя. Угу. Лепей бачна, без неабходнасці штосьці яшчэ дадатковае рабіць. Выбух не може бути стелсовий. Стелсовий може бути тільки убух. Poslouchám. Я просто не разбираюся. Ну, ви бачили, я стелсово вибухнув гэтую артилерію, чел пішов перевірити, що там відбувається, пройшов мимо артилерії, не зауважив нічого подозрованого. Připraven. Так, Jsem na cestě. артилерія мінус, пагорки захоплены. Ёсць яшчэ вось гэтыя скрыні, якія, ну там, з припасамі іх. Вось. І мне патрэбна... А што там увогуле? Ты што такое? Ладно, не ведаю. У любым выпадку мне патрэбна яшчэ 3 скрыні знішчыць і дакументы здабыць ад чырвонай арміі. Там даведаемся, што ў іх якія планы. Праблема ў тым, што я ўжо ў канфлікце з чырвонай арміяй, хоць і спрабавалі мы захаваць нейтралітэт, наколькі гэта магчыма. Ось толькі чырвоная армія ў вынік па сутнасці нам это зрабіла так, каб мы не маглі адмовіцца ад перастрэлкі. Kryjem se. Калі коротка. Vaše rozkazy, pane? Postarám se o to, pane. Moudrá volba. Vidím nepриятеля. Так. Это ворожая вышка, так? Што, нікога няма? Я бачу яшчэ вось гэты тэлеграф. І тут патрульная. А, ён нават не патрульны, ён проста стаіць. Добра, раз такая справа. Poslouchám. Вы паводзьце сябе ціха. Rozkazy, pane. Vaše rozkazy, Вы pane. таксама ціха захавацца. Мне патрэбная з вас адзін не самы ўдалы чэл. Ось ты у мяне не вельмі моцны скаут. Vidím Там ёсць гэты чэл. Добра, глядзіце. Připravenější už nebudu. Пазбаўляемся ад іх. Dle rozkazu. Оу. Добра, ён глядзіць у гэты бок. Прыйдзецца лавіць момант. Мой план такі, ён зараз разгарнецца ўлева. Ну, альбо... Не, блин, так не падыдзе. Ён варочаецца ў гэтай вышцы. Я пазбаўлюся ад гэтага ахоўніка, які перада мною, і потым на вышцы чэла здыму. Такая ідэя. Чакаю. Оп. Zaujímám pozici. To Усё. čekat, pane. Усё. Спадзяюся, часу мне хопіць. Samozřejmě. Чакаю. Давай. Оп. Hezky opatrně rozkazu. А чаму я не магу яго зняць ціха? Už jdu.
Nebude to čekat, pane. Нема магчымасці такой. Ну тады я пазбаўляюся ад... Vidím nepřítele. Блин. А, гэта глядзіць не у правільны бок. Яна глядзіць, все добра. Pane. Už jdu. Hezky opatrně. Hledám kryt, pane. Оп, я яшчэ не паспеў уже забрацца, у чым справа, і быў атакаваны мною. Jdu do krytu. Добра, чакаем. Гэта патрульная праблема. Па сутнасці. Я дачакаюся, пакуль ён разгарнецца 2 разы яшчэ. Ну, у сэнсе, што ён вось сюды разгарнецца зараз, потым разгарнецца яшчэ далей у мой бок, і потым я ад патрульнага гэтага паспаўлюся. Там не патрульны, калі дакладна, гэта нейкая телега з плюсікам на баку. Я не ўпэўнены, што яна для лячэння, калі не скажаш. Ano, pane. Так, давай разгарнуўся раз. Чакаем яшчэ развароту. Просто я так разумею, гэтага чэла знесці толькі стрэлам. Таму што я не магу да яго залезці туды. А хацелася б. Ну, тыпу просто падняцца, палезцца ціханька і вынесці. Nebude to čekat, pane. Але выбару няма. Ano, pane. Так, мінус телеграф. Samozřejmě. Було б файна зараз. Блін, зараз запалить мене, запалить мене, запалить мене, запалить мене, запалить мене, зауважить. Оп, ні, я поспіваю, я напереді. Hledám kryt. І ось тут один застаўся. Dle rozkazu. Але його позбавимося так само. Ano, pane. Ёсть, судовно. Hezky opatrně. Мінус. Samozřejmě. Ну що, застався хтось яшчэ? Мені цікаво. Podívám se, co tam je. Ёсть патрульны. Ano, podívám se. Тут нікога няма. Не, слухайте, ёсць подозрение, што гэта насамрэч амаль канец усёй... Poslouchám, pane, dle rozkazu. Усёй каманды іх. Так, ты патрульны. Куды ты? Zaujímám pozici. Куды ты пойдзеш зараз? Ён можа пайсці наперад? Што таксама пазітыўна для мяне, так? Што пытанне потым, як ён на сябе павядзе. Так, ён пытаецца, падстаўляецца. Спадзяюся, ён не разгарнецца ў мой бок. Таму што малаверагодна, ён павінен глядзець у бок лагеру. Правильно? Ёсць. Ён нас не чакаем. Як мы па стэлсу прямо весь лагер вынеслі? Ну ладно, по стелсу там стелсовая выбуховка не лічится, добра? Ну и перестрелка тая. Это был стелсовый кулемет. Měním pozici. Блин, гэта глядзіць у наш бок. А, ёсць яшчэ один патрульны. Вось за ім пойдзем. Яго пазбавімся. Hezky opatrně. Так, давай, на коня его. Hezky opatrně. Не разгарнися. Оп. Дыщ. Усё. Ёсць. Ну і ўсё, у нас засталося толькі гэтыя. Вось гэты пагорак узяць. Ну, дакументы і знесці штукі. Так. Вось з гэтым разведчыкам толькі самае пытанне. Ён стаіць на вельмі неўдалай кропцы. Povídejte. Už jdu. Я ждаю, каб ён паглядзеў гэты бок, а потым разгарнуўся. З іншага боку я магу яго нават не забіваць. Так-то. Вось, просто ён перашкаджае збіраць прадметы. Вось і ўсё. І перастрэлка з ім будзе хутчэй за ўсё. А, вось, ёсць кнопка атакі. Давайте просто атаку. Калі ён разгарнецца ў бок, а ў іншыя. Ano, pane. Мы станем пабліжэй і просто атакуем яго. Дарэчы, зноў жа, блин, ну гранату шкада на яго аднаго. Але з іншага боку, калі ён нават падстрэліць хаця бы аднаго з майго, калі хаця бы адна куля трапіць у нашага, то гэта ўжо праблема будзе. Вось, ладно, давайте тады набоямі просто. Набояў у нас больш, чым гранат.
Nebude to čekat. Já se o to postarám. Jdu do útoku. Stoj! Усё. Oblast je čistá. Подається усё. Ano, Правильно? pane. Вы уже не ховаетеся. Усё, нормально. Перестрелка, конец. Ano. Захопим зараз гэтую вышку і абяром просто лагер. Того, што засталося. Тому што мне падаецца, гэта Snad было to bude апошняе. stát za to. Ano, pane. Ну так, падаецца, гэта ўсё. Тут кулямёты нават на сустрэчу ёсць. Так, Ano, вось яно. pane. З гэтай разабраліся. Postaram se Дакументы. o to. Дакументы я просто баюся трошкі браць, яны сюжэтныя адзначаны. Už Есть jdu. такая верагоднасць, што гэта... Вось, так, пазбавіліся. Zaměřuju. Byli nejspíš všichni. Усё, пазбавіліся і ад... Добра, увесь атрад. Хто-небудзь? Poslouchám. Вы яшчэ засталіся. Hned tam budu. Я возьму кулямёты гэтыя займу, на выпадак, калі яны прыбягуць тут. Čekám. Вырашыць, што самы час са мной паваяваць. Postarám se o to. Pane? Ось так. Rozkazy. Медика Hledám сюди klid. же. Кулямётчик. Vaše rozkazy, pane. Idem na pozíciu. Ось сюди. Додатковий кулямётчик. Připraven. Jdu І do у нас krytu. уже не патрэбныя. Ano, Дзе у нас застаўся? У нас яшчэ один Послухам. кулямётчик павінен быць. Ось он. rozumím. Snad to bude stát za to. Падаецца, я ўсё сабраў, можна, у прынцыпе, сходзіць. Už jdu. На выпадак просто. Вось літаральна я чакаю, што яны яшчэ з'явяцца, не ведаю чаму, вось адтуль прыбягуць. Падмацаванне нейкае, там што тут бочкі, кулямёты, вось гэта ўсё. Так, Rozkládám. Vaše rozkazy, pane. так, ты і Tu ты. to pôjde. Три кулямёты будзе, 4 кулямёты будзе накіравана туды. Ano, Скаут, dle калі rozkazu. ласка, вось гэта. Postarám se o to. Документы забери. Hledám kryt. Zdá se, že se blíží velká nepřátelská hlídka. Důrazně Značný doporučuji patrul zaútočit, dokud máme nabližaється. stále výhodu překvapení. V žádném případě nechceme, aby zavolali posily. Kapitán, našli sme poľné rozkazy, hlásenia a žiadosti o rekvizíciu. Ukažte. Zdá se, že rudí sem byli nasazení kvůli nějaké speciální misi. Ёсць верагоднасць. Dobrý Bože, Так, яны павінны to просто snad падысці není сюды. pravda. Tohle hlášení prakticky naznačuje genocidu. Добра. Vaše rozkazy, pane. Мне патрэбны яшчэ скауты. Hledám Ось kryt. так, няхай будзе два скауты, якія будуць дапамагаць адстрэльвацца. Падаецца, астатнія ўсе ўжо чакаюць нармальна. Просто мне цікава, іх патруль. Ён як бы, ён набліжаецца, так? Poslouchám. Скаут. Podívám se. Ага, тут не бачна нічога. Вось яны з'явіліся. Tel. Яны накіроўваюцца сюды. Па сутнасці, у мяне ідэальная засада на іх. Vidím nepřítele. Вось іх калонна. Ну, у мяне ўжо ўсё гатова. Так што мне там ніякіх дадатковых дзеянняў не патрэбна нават. Два цяжкіх кулямёта, два кулямётных гнязда і яшчэ падтрымка 6. Там атрымаецца раз, два, 3, 4, 5, 6 чалавек. Я не думаю, што мне столькі патрэбна. Гранату бы яшчэ туды ўраніць. Вось, пайшлі кулямёты. Tak to by bylo. Jejich velící důstojník se vrací se svou osobní ochrankou. Nejspíš už ho přestalo bavit Ještě atrát. terorizovat civilisty. Toho zpropadeného vraha a jeho kruté nohsledy musíme zastavit. Блін. Той чел збег і своїх покліче зараз, так? Блін. Один вижив просто. Так, ти. To by šlo. Tak se podíváme. Ось, co я не tam бігуть někde прямо přítel. сюди.
Но все равно гэта прям не тое, каб шмат штосьці змогу зрабіць. Давайте вось гэтак перасунем, каб больш карысці ад іх было. Hop. Náš úkol je splněný. Dobro. Musíme najít cestu ven, abychom se mohli vrátit k vlaku. Poslouchám. Ёсць адзін паранены. Так, ты, табе медык патрэбна. Je to jen škrábnutí. Перавяжы яго. Па сутнасці можам выбірацца. Мне падаецца, я ўсё сабраў, што толькі магчыма. Ano. Так, цяжкія кулемётчыкі, здымаеце свае пазіцыі. Ano. Вы выходзьце. Ой, не поворачивайтесь, вось. Сидите. Ось. Rozkazy? Ты, выйсце. Усё. Усе ціха перасоўваемся. Хаця з іншага боку, мне падаецца, гэта канец місіі. Мне прям кажуць, ужо трэба час заходзіць. Усё, на выход. Уф. Это была місія на 3 чэрапы, але дзякуючы таму, што у іх не была поўная, ну, атрад, то бок, па сутнасці, яны не вельмі шмат аховы пакінулі, я ў выніку нармальненька, спакойненька даў рады, у мяне толькі адзін чалавек, яму трохі паранілі яго, астатнія ў парадку. Але божак на трошки напружана. Можам раздаць медалікі каму-небудзь падвысці ўзроўні. Варта, можа быць, камусьці, у каго менш за ўсё, якраз такі. Так, давайте Пётр Миндас. Ось яму медаль. Алоїст Кадлецек. Яму медаль. Яны малайцы усе. І Каміла Фішерова. Є медаль. Все, 3 медальки раздалі. Так. Цудоўна. Ёсць узроўні. Дадатковыя квесты ўсе выкананыя і дадатковыя. Скарысталі мы 55 кулямётных і, ну, карацей, мы вельмі эканомна. Адзінае, што гранаты мы як это? Ну хаця б у мінус не пайшлі. Мы одну гранату скарысталі і 2 атрымалі. Ну, в прынцыпе, мы па ўсіх ресурсах у плюсе. Я так бачу, мы вельмі асцярожна ў выніку скарысталіся. Вы глядзіце. Медычных я колькі сабраў, столькі і выкарыстаў. Так што не зусім у плюс. Натоўп набліжаецца да вашага цягніка, калі вяртаецца ваш атрад. Наперад выбіваецца жанчына, якая жадае з вами паразмаўляць. Мы чулі, што вы знішчылі трэніровачны лагер чырвоных. Шмат з мужчын падпісаліся, былі зарэкрутаваны і померлі там у вельмі дрэнных умовах. Яны зараз перанеслі сваю рэкрутацыю ў іншае месца. У любым выпадку, некаторыя з нашых дурняў вярнуліся дадому. Мы вельмі ўдзячныя вам за тое, што так атрымалася. Але мы шмат забілі каго там. Некаторыя з вашых каханых, магчыма, былі сярод іх. На вас навісае як гілд, віна. Калі яна кажа. Позірк, якія можна толькі апісаць як шкадаванне, як стрыманасць бачаныя твары. Яны былі дурнямі за тое, што паверылі, што чырвоныя выканаюць свае абяцанні. Яны бы ўсё роўна померлі. Альбо за вашых рук, альбо за каго-небудзь яшчэ. Усё ў нейкай бессэнсоўнай бойцы. Вітаю, Фоксі, вітаночкі. Вы здзіўлены жорсткімі словамі жанчыны. Калі яна кажа, людзі за ёй ідуць рушаць наперад і ставяць перад вамі ежу і вугаль. Трымайце трошкі ад нас. Так, мы можам узяць з сабой альбо ежу у нас на 3,5 дні, альбо вугаль. Вугаль час ад часу прям крытычна не хапае. Я думаю, можа вугаль узяць. Ежу я магу ў лесе здабыць пакуль што. І тым больш, што ежы хапае на 3 дні, а вось вугаль можа раптоўна скончыцца. Хаця, апошнім часам я не ўпэўнены. Ежа засталося на 3,5 дні. Яно літаральна так. Давайте ежу возьмем. Там 15 ежы. Блин, 15 ежы гэта ні аб чым. Гэта насамрэч гэта палова дня ежы. Вугаль 20. Гэта, па сутнасці, розніца паміж 2 станцыямі. То бок на 20 вугля мне хопіць на падарожжа. Давайте вугаль возьмем. Так.
Добра. Гэта атрад. У нас ёсць параненыя, і яны стомленыя пасля бойкі, абсалютна прям разбітыя. Я магу запытаць вас вярнуцца дадому? Яны ўжо вяртаюцца, ўсё добра. Стомленыя пасля бойкі, яны вяртаюцца дадому. Я дачакаюся іх і даеду да Маршанска, і там я буду ўжо скончваць. Калі не зараз увогуле. Дайце-ка момант. Пакуль яны вяртаюцца, я зараз. Пакуль яшчэ можем пасядзець крыху. Карацей так, цягнік прыехаў, давайте адпраўляемся ў Маршанск. Цягнік, паехалі. З такім карыстаннем нам хопіць цягніка, ну, вугля гэтага на дзень, але трэба разумець, што я раблю часта прыпынкі, таму гэта не дзень. Ну, тыпу, вугаль не траціцца, пакуль я нікуды не еду. Ось, там мне гэтага, насамрэч, калі так разлічваць, мне на 580 кіламетраў гэтага хопіць. Тэарэтычна я магу проста ехаць і ехаць. Але мне ёсць адчуванне, што я занадта шмат затрымліваюся месцамі. Калі ў гульні ёсць таймер нейкі ўнутраны, тыпу зіма надыдзе раней тады, то я, канечне, маю праблемы вялікія. Але калі не, то і пофіг. Я магу спыняцца колькі пажадаю, пакуль я збіраю прыпасы па дарозе. Ось там атрад, атрад, які вояваў, ён прям стамляецца жорстка. Так. Давайте тут подавляющий огонь яшчэ пасіўкі набираем. Там можна, дарэчы, трошки змяніць гэтыя самыя сабе параметры на скаутах, іншыя перкі ўзяць. З іншага боку, там можна просто ўзяць, каб іх не чуйна было, ну, іх крокі, але іх і так, падаецца, не чуюць, калі яны падкрадаюцца. Так, что у нас по еже? 2,7 дзён. Гандляр. Ці ёсць у тебя ежа? Няма. Блин, я трошки на гэта не разлічваў. Потому что грошики у нас ёсць. І вось якраз таки тут паліва і было. Ну, хотя яно дарагое. Каніны, не той каб шмат. Не той каб шмат, пардон, 150 тканіны. Калі я набуду ўсю тканіну, колькі гэта? 2000, я столькі не магу сабе дазволіць. Давайте поглядим. Нет, тканіна у меня зараз хапае, на здзіўленне. Может быть, нейкае паляпшэнне для цягніка зрабіць. Трываласць можна падвысіць. Зноў жа, я бы, можа, з таго, што я рыхтуюся да зімы, я бы лепей у сваіх вагонаў уцяпленне зрабіў. Так. Ну так, можа быць рэальна уцяпленне просто. Сканцэнтравацца на гэтым. Просто яно каштуе 50 дрэва і 100 тканіны. Я магу адзін сабе дазволіць. Давайте уцеплім самы вялікі вагон. Самы задні, хаця ў ім менш людзей зараз. Але мне неабходнасці няма, таму што людзей просто... Ну, просто дастаткова мне людзей, так. Усё. Няхай ноч тут прастаім. Можа быць, яшчэ каго дададзім яму. Вось гэта паўнасцю адпачыўшы. Вось гэта, не, гэта адпачывае, давайте. Мне просто дакладна патрэбна правіць толькі тых, хто не стомлены. Ну так, астатнія падстомленыя, лепей не кранаць. Цудоўна. Няхай робяць. Вось, наперадзе у нас да Пензы засталося літаральна амаль нічога. Так, это у нас застаўся толькі асноўны квест, і па сутнасці можна было бы даехаць да Пензы. На жаль, часу ўжо не будзе. Не паспеем мы да Пензы даехаць сёння.
Ёсць яшчэ пара вёсак, якія я хацелася праверыць, і можа быць завітаць у першы раз бачу вёску, якой можна набыць зброю. Вось, можа быть, там можна сабе дадатковы кулямёт купіць, таму што у нас зараз недахоп. А калі я пажадаю зрабіць 3 кулямётчыкаў, мне не будзе не хапаць аднаго кулямёта цяжкага. Хаця, ну, верагоднасць гэта таго, што я яго знайду тут такая сабе. Вось. Я буду агулам на гэтым скончваць. Я буду вас перадаваць далей. Я зараз пагляджу, хто у нас ёсць. Нагадваю, што заўтра мы гуляем у Lucky Tower Ultimate, якая перамагла. Гэта ўжо другі раз, калі мы будзем яе гуляць. Далей будзем спрабаваць. Яна такая дурненькая роуглайт, нават рагалік, хутчэй, у якім вы спрабуеце за ваяра, які, па сутнасці, тэлепартнуўся праз туалет у вежу чарадзея, і ён спрабуе дабрацца да самага ніза гэтай вежы. Хардкорная, дурная, смешная. Вось. Івілдайв запусціўся. О, даўно Івілдайва не было. Вось. Да яго зараз пойдзем. Так, персонажы там адпачываюць, працягваюць. Але тут, у прынцыпе, літаральна патрэбна ўсіх рэарганізоўваць, таму што я быў сабраны пад ваеннае сутыкненне, а не пад, ну, даследаванне гэтых вёсак. Так, добранька. Глядзіце, і наступны тыдзень у нас поўнасцю топ-1, таму сачыце за топам. Будуць актыўна вылятаць яшчэ гульні, якія ў нас, за якія не галасавалі даўжэй за ўсё. Наступны тыдзень у нас даволі актыўны, мы працягваем марафон па галасаванню. Але 24-га, гэта праз тыдзень атрымліваецца, я у отпуск, і карацей мяне не будзе 10 тыдзень, стрымаў увогуле не будзе, таму будзе перапынак, так што вы неяк без мяне. Вось, вярнуся праз тыдзень, атрымліваецца там якога, не памятаю. Я, вось, 24-га, 31-га я вярнусь. 31-га мы адразу будзем запускаць кантрол, будзем гуляцца, праходзіць кантрол ад пачатку да канца, ідэя ў тым, каб яго прям поўнасцю скончыць. Вось, я поўнае праходжанне сабе яго зраблю. Вось, дзякуй вялікі, Фоксі. Так, глядзім, хто у нас, дзе там у нас. Вось, Івілдайв, ён у Battlefield 6. Давайте летим да яго. Вам я жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра папрацаваць. А ў мяне ўсё, і летим да Івілдайва.